Доброго дня. Вітаю. Сьогодні будемо гуляти у Занзара The Hidden Portal. Гульня ад нямецкай студыі, якая выйшла яшчэ ў 2002 годзе. Я ў яе нават спрабаваў гуляць яшчэ, калі яна выходзіла. Дзесьці ў 2003 годзе я, атрымліваецца, набыў гэты дыск. Вось прывёз у Менск, я набыў яго ў Кіеве. І гэты дыск меў, карацей, у гэтай гульне ёсць абарона ад піратства. Яна вельмі цікавая, яна не з тых абарон ад піратства, якую вы звычайна чакаеце. Гэта не проста яна забараняе вам нешта ўваходзіць у яе, альбо нешта адбываецца. Я спадзяюся, баланс па гуку нармальны, бо я тапацца не магу ў гульня проста перазагрузіцца. Вось. Дык вось, з абаронай ад піратства. Гэтая гульня мае абарону ад піратства такая, якая не заўважна піратам адразу. У гэтым і быў сэнс. То бок піраты думаюць, што яны зламалі гульню і ўсё ў парадку, але насамрэч у гульні схаваная механіка, якая ламае ўсё для таго, хто спіраціў гульню. Дык вось, будзем гуляць, распавяду, бо самы пачатак я гульні пачаў, там пралог пачынаецца, туторыял ты часткова праходзіш, а потым ты закрасаеш. То бок, да таго моманту, дзе піраты звычайна правяраюць, там ужо даўно піраты кідаюць і проста адпраўляюць ужо дыскі друкаваць у той момант. Так, баланс па гуку слухаю. Нормально. Падыдзе. Можа, трохі ціхавата, але я не магу нічога з гэтым зрабіць. Ось, ну добра. Паехалі. Пачынаем новую гульню. Тут ёсць мультиплеер, дарэчы, але толькі бойкі з феямі, наколькі памятаю. Новае захаванне. Threateningly, in the distance, she heard the roar of the waterfall. What? I've got to go, Amy. All right. Hello? Hey. Нам нават... Так, зараз... Тут трошки разваливаецца. Можа, кіраванне трэба прыйдзецца змяніць. Ё-маё, як калбасіць трошки месцамі тэкстуркі. Ё-маё. Вось гэты момант я не правяраў. Эйприл, раньше ты робіш. Я спадзяюся, гэта потым знікне, таму што... Давайте-ка я паспрабую яшчэ налады. Таму што я не правяраў... Ну, я захоп правяраў, але галоўнага меню я не правяраў вось гэтага моманту. Вось. Не, чакаць-ка. Мне падаецца... Не, ўсё яшчэ праблемна. Спадзяюся, потым да гэтага не будзе. Ё-маё. Жудасна як. Давайте паспрабуем. Дэталі са свету. Зніжу графіку. Вітаю, Эмсінкера. Вітаю, Рэгана. Ну што? Не, ўсё яшчэ працягваецца. Добра. Будзем спадзявацца, што у гэтым самым... У Лондоне гэта знікне, Лондон у нас ненадоўга. Блин, можно неяк стаць так, каб вам не страбаскопіла, ё-маё. Давайте я на паузу поставлю і падлумачу, што адбываецца ўвогуле. Магія феяў. Ну, у адной гульні гэта анамалія, у гэтай магія феі. Эйприл... я нават неуважліва прачытаў, там рэальна Эйприл рацыён. Дык вось, прыкладна, насамрэч, нешта падобнае ёсць у завязках, падобна на The Longest Journey. Дзяўчынка чытае проста кнігу пра фей, дарэчы, насамрэч, пра тых фей, якія рэальна ў гульне будуць,
Але потым чую, як нешта з'явілася, там нейкі гоблін пайшоў карацей наверх у пакоі і аставіў нейкую скрынку невялічкую. Вось. Віцюха не цягне, так не можа адолець гэтую гульню. Я рэальна спадзяюся, што не будзе далей у гульне, калі мы перасунемся. Зараз проста мы ў Лондане, і ў Лондане у нас усё шэренька і сумненька. Калі вы чуеце кота на фоне, то гэта частка ўжо падрыхтоўка да стрыма, на якім усе мяўкаюць. У меня кот не можа супакоіцца ўсю раніцу. Вось. Давайте кіраванне трошкі змяню, бо кіраванне ў мяне не на VSD, а на клавішы, і гэта не вельмі зручна. Ёсць? Добра. Нейкія фіксы ставілі? Да вось не ставіў. Мне ў галаву не прыйшло правяраць гэтай самай. Я галоўнае меню правяраў, у гульне і так ёсць праблемы з захопам. Я толькі магу захоп усяго экрана зарабіць, а вось чамусьці праверыць дакладна ў самой гульне не здагадаўся, таму што гэта стымаўская версія, я не думаю, што праблема будзе. Што за дайсы ў спісе на стрым? Гэта людзі атрымалі сабе на Новы год у падарунак гэтыя дайсы, і у іх ёсць магчымасць перасунуць іх куды-небудзь, але, на жаль, яны зараз на стрымы не заходзяць, ні малатка, ні Юкамас не бачны на стрымах. Таму я, на жаль, я не магу ім проста перасунуць на нейкую гульню, якую яны жадаюць. Магчыма, я яшчэ пачакаю, можа, месяц-паўтары і проста выдалю іх тады, як пункты. Hey! What's that? У касцэнах, дарэчы, няма такой праблемы. Не, вось яна з'явілася. Дзіўненька. Вось яна скрыначку, якую пакінуў там невядомы гномік. Так. Мы сабралі руну. Блин, я вельмі спадзяюся, што нармальна будзе, бо калі не, то прыйдзецца штосьці з гэтым рабіць. What was that? Where am I now? I hope this isn't one of those dreams full of little green men. Так, і нешта інвертавана мыш. Можна гэта змяніць, калі ласка? Вось, інверсія мышы. Бо я не вельмі люблю, калі мышкай уверх вядзеш, і яно ўніз глядзіць. О, тут, дарэчы, нармальна. Just like that one there. Маленькія зялёныя чалавечкі з'явіліся. Во імя святога друіда, нарэшце, Рафі, гэта вы ёсць сёння пакінуў. Моя місія нарэшце выканана. Я амаль, як гэта, give up hope. Згубіў надзею. Людзі такія вузка, як гэта, такія з такім вузкім кругаглядам, і калі гаворка ідзе аб магіі. Ты адзіны чалавек, які змог выкарыстаць руну. На дыск Elysium адпраўляецца 10 000. Дзякую, вялікі. На Baldur's Gate 3 10 000 адпраўляецца. Дзякую, вялікі, яшчэ Эмсінкер. Это наступство учорашняга дня Святого Патрика. Так. Я назіраў за вами стагоддзямі і шукаў сярод вас гераіню. Так. Толькі яна можа прайсці скрозь старажытны партал. Дайце-ка момант. Нешта гульня занадта глосная. Давайте-ка я паспрабую нешта з гэтым зрабіць. Буду табацца. Толькі гульню зараз перезагрузіць. У гэтым ёсць праблема. Літаральна гульня не дазваляе такое рабіць. Так, слухаем. Яшчэ цішэй. Можна было паспрабаваць у самой гульне зрабіць, я толькі зараз дагадаўся. Во, я тупы. О, хоць хаця бы захавала. Where am I now? I hope this isn't one of those dreams full of little green men. Можа быць, усё ж такі яшчэ цішэй. Зараз аўдыо. Эфекты вельмі голосныя. Давайте эфекты цішэй.
Спадзяюся, гульня не вельмі ціхая ў гэты момант. Вітаю, раёна. Мы толькі пачалі. Праглючылі скрозь Лондон і прыйшлі сюды. Трапілі ў сапраўдны, ну, у сусвет магіі, сусвет фей. З гэтай гульнёй я ўжо расказваў гэтую гісторыю трошкі раней, але ў мяне ёсць гісторыя. Яна выйшла, гульня сама выйшла 10 у 2002 годзе, я 10 у 2003 набыў яе ў Киеве. Вось. Ну, як набыў, я ў маці грошы паспытаў, таму што яшчэ малы быў. Вось. І прыехаў з гэтай гульнёй у Мінск і паспрабаваў пагуляць у яе. І гульня-то працуе. Яна была пірацкая гульня, і гэтая гульня мае пірацкую абарону. І яна, абарона, не самая звычайная. Ёсць такія гульні, ёсць такой тып абароны, калі сэнс якога ў тым, што піраты думаюць, што яны ўзламалі гульню, і яны ідуць далей, як бы яны працягваюць далей ну, як бы яны прайшлі абарону, праверылі трошкі гульню і пагналі далей, то бок яны пайшлі, проста праігнаравалі, што далей у гульню саму не гулялі. Вось, але тут ёсць такая абарона, што калі дрэнна зламаная гульня, то яна будзе то на другой бойцы з фей вы ні халеры перамагчы не можаце, просто не можаце, вы фізічна не здольны перапрайсці гэтую гульню. І працягваюць піраціць так, і працягваюць піраціць далей. Вось, і у выніку я памятаю гэты пачатак. Вось, ну уже я зараз ужо давайте ну, уже зачитаю. Моя місія нарэшце выканана, я ўжо амаль згубіў надзею. Людзі настолькі вузкалобыя, калі гаворка ідзе аб магіі. Ты адзіны чалавек, хто змог выкарыстаць руну. І ўсё ж, я назіраў за вами антрапоідамі, я не ўпэўнены, што гэта такое, стагоддзямі, і шукаў, як гэта, напрарочаную гераіню. Толькі ты змагла прайсці скрозь старажытны партал. І так гэта напісана, і зараз, як і было напісана, і зараз ты тут. Я насамрэч зрабіў гэта. Рафі the Goblin. Геній. Так. Калі тут насапраўды будзе гармонія тут у Занзара, як гэта, мір сярод гоблінаў і вялікім балотам, гоблінаў у вялікім балоце, эльфамі ў лесе і дворфамі ў іх гарах наступіць нарэшце. Белы друід, наш ахоўнік, будзе... Так. А белы друід, наш ахоўнік, назіраў за ўсім гэтым. Але зараз, як гэта, праблема ідзе за праблемай. Феі раней былі асновай магіі Занзара, але зараз яны дзікія, і замест таго, каб дапамагаць нам, яны нас атакуюць. Нашыя шляхі былі альбо заблакаваны вялікімі камянямі, альбо вырасшымі здаравеннымі кустамі поўных шыпоў. Жыццё стала складаным, і ўсё становіцца яшчэ горш. Цёмныя эльфы пакінулі свае цёмныя дамы і ствараюць хаос у Занзара. Ніхто не можа супрацьстаяць ім без дапамогі фей. Але зараз, калі ты тут, у нас зноў ёсць надзея. Ты же нам дапаможаш? І можна сказаць не. І паехаць проста назад у свой Лондон. Я чакаў 20 гадоў. Ну, зараз даведаемся, што далей за другой бойкай. Я, дарэчы, перапраходзіў гэты пачатак шмат разоў. Я спрабаваў зразумець, што я раблю не так. Я думаў, што я не ведаў тады пра такія спосабы пірацтва. Ну, па такія абаронныя пірацтва. Я шчыра думаў, што я нешта раблю не так у гульні. А ў гульні прыгожая музыка, прыгожая графіка. Ну, дарэчы, чамусьці, мне падаецца, яна зараз тармазіць больш, чым 20 гадоў назад. Ну, ладно, гэта ўжо нюанс. Дзякуй, што табе учора даведаўся, што літаральна паўгады таму выйшла Broken Sword Reforged. Адным бокам глянуў параўнанне з папярэднімі версіямі вельмі зацікавіла. Дакладна тое, чаго чакалі ад рэмайстера версіі 2009. Таму калі выпадзе, будзе удвая цікавей за тое, што жадаў. Я думаю, што я буду Reforged гуляць. Калі я не набыў яго ўчора, а я збіраўся яго ўчора, ён зараз па зніжцы Reforged на 25%, я разбіраўся ў гэтых версіях, яшчэ глыбей учора, і атрымліваецца, што ёсць з Broken Sword увогуле такая штука. Ёсць арыгінальная версія 96-го года. Это я для астатніх тлумачу. 2009-го ёсць версія Director's Cut, які як бы пашырае гэтую 2009 года версія, пашырае 96-го версію, то бок па тыпу больш сцэн, пераробленыя некаторыя моманты, як бы, ну, новае бачанне, скажем так, на гульню і трошкі палепшаная графіка. Вось. І пры гэтым, ну, як бы,
адзнакі плюс-мінус добрыя, але я так разумею, камьюніці трошкі такое, ну, не вельмі пазітыўнае меркаванне наконт 2009 года версіі. І выйшла 23-24 года, по-моему, версія, то бок не так давно, паўгады таму, якая, наадварот, паўтарае 96-го версію, зноў арыгінальную, але ўжо без нейкіх дадаткаў, просто палепшаная графіка. Вось. Ну, давайте, мы выратуем гэту свет. Вядома, так было напісана, я ведаў гэта. Нішто не зможа спыніць такую гераіню, як ты. Такую сапраўдную гераіню, як ты. Прароцтва існавала з старажытных часоў аб героі, але, калі дакладна гераіня, так. Ты пройдзеш праз часткі нашага прароцтва. Ніхто не ведае яго поўнасцю, нават белы друід у сусвеце аблокаў. Але так як ніхто не ведае ўсіх сакрэтаў Занзара, ты знойдзеш дапамогу паўсюль. Мы заўсёды будзем гатовы дапамагчы табе. Совы таксама ведаюць шмат аб сакрэтах Занзара. Хто ведае, што ты можаш знайсці ў старажытных скрупках? Сапраўдная гераіня заўсёды знойдзе шлях. Ці не так? Табе патрэбіцца мяшок фей, калі ты збіраешся удзельнічаць у бойках фей. Ты павінен навучыцца змагацца ў бойках, у дуэлях фей. Каб вы разумелі, гульня, насамрэч, гэта, у прынцыпе, пакемоны, так? То бок вы ходзіце там, ну, сусвет даследуеце, збіраеце фей сабе, збіраеце грошы, грындзіце. Феі, у прынцыпе, у вас розных элементаў, гэта, у прынцыпе, вашыя торба, выбачаюся, так, торба фей. Вось. І атрымліваецца, вы потым гэтымі феямі змагаецеся. Але калі ў пакемонах гэта пакрокавая бойка, мы насамрэч будзем удзельнічаць, як, не ведаю, Unreal Tournament альбо Quake. Мы будзем скакаць, лётаць, фігачыць за клёнамі ад першага твару. Даволі брутальна. Усе дакладна так, яшчэ змянілі інтэрфейс у лепшы бок, гэта пра Broken Sword гаворка. На першы погляд стала зручней. Ну, спадзяюся, бо я з серыі Broken Sword не знаёмы, таму я просто, ну, гляджу, у мяне 3 версіі, і я не ведаю, што мне лепей браць. Я таму у цябе ўчора пытаўся. Яшчэ, дарэчы, не зразумеў тады розніцу паміж версіяй 2009 года і версіяй 20... Ну, і арыгіналам. Я пераблытаў іх, я думаю, што гэта адно і тое ж. Так, толькі сапраўдная гаспадыня феі будзе зможа перамагчы. Па-за гэтым праходам знаходзіцца эльфійская вёска Эндева. Ты знойдзеш больш інфармацыі пра фей там. Добра. Вось яна, торба фей. Можа трымаць амаль бесконцую колькасць прадметаў, ну, карацей, усё, што заўгодна туды ўлезе. Новы пункт меню. Дарэчы, што цікава, па-моему, у нас у любы момант ёсць магчымасць вярнуцца... не, у Лондону, дарэчы, не ўпэўнены, што можна вярнуцца. Ну і ўсё, вітаю. Вось мы і ў сусвеце. Адзінае, што ён будзе зараз пакуль пра мы толькі. Там кніга ёсць лётаючая. Давайте кнігу лётаючую спытаем. Лётаючая кніга, распавядзі мне што-небудзь. Читаем книгу. Once upon a time, there was a hidden world which still exists today. Sensera, the land of magic and sorcery. Far away from the sorrows of the humans, goblins, elves, and dwarves live here in peace. Sensera is their paradise. But this paradise is falling apart. The magic powers are running wild. Chaos is spreading everywhere. The old world is decaying, and Sensera is likely to go down. Nobody knows why this is happening, and their last hope is that somebody from the world of the humans will save them. Цікава, гэты аўтар, ну, чытаў у стылі не Занзара, яна такая Сенсера, больш падобнае такое. Я правильно памятаю, так, гэта зелле лячэння. Это адзінае зелле лячэння, якое вы можаце здабыць, калі вы спірацелі гульню, ось як я тлумачыў. То бок, і ўсё. Адзіны спосаб палячыць вашу фею будзе вось гэтае зелле. Потым у гульне, хутчэй за ўсё, ёсць нейкія спосабы, як лячыцца яшчэ, акрамя зелей.
альбо набываць іх нейкім разумным спосабам, але вам, каб перамагчы тую фею, ну, як бы вы адну бойку прайшлі і ўсё на гэтым, в прынцыпе, ваше падарожжа скончыцца. Зараз будзе адзін бой туторыял, а потым будзе сапраўдная бойка, у якой ты не можаш перамагчы. Вось за гэтай вёскай. Біць прыйдзецца торбай па галовах ворагаў. Ідэальны варыянт. Гэта б вельмі спрасціла бы праходжанне. Эммі, вельмі прыемна цябе пабачыць. Мы чакалі цябе ў вельмі доўгі час. Совы былі, як гэта, разышліся па ўсіх лясах па Занзара, ну, па сусвету Занзара, каб дапамагчы табе у тваім падарожжы. Так, калі ты сустранеш кагосьці з нас, не бянтэжся і здавай пытанне. Але калі ласка памятай, што ніхто з нас не ведае ўсёй праўды, нашыя веды абмежаваныя рэгіёнам, у які нас даслалі. Вітаю, вёска гаспадара. Шукаем максімальна тлустых фей, ідэальны варыянт. Там ёсць каменная. Тут, ведаеце, як у пакемонах, там на выбар будзе 3 феі. Ну, водная, па-моему, літаральна травяная, водная і вогненная. Не, каменная, дарэчы, па-мойму. Трэцяя, не вогненная. Вось там яшчэ ёсць хованка невялікая. Вітаю, эльф. Так, ты выглядаеш новенькай у гэтым рэгіёне. У цябе нават няма феі. Без феі ты ніколі не дабярэшся да Тираліна, сталіцы Занзара. Давай я дам табе рэкамендацыю. Сустрэнься з майстрам фей Руфусам у таверне. Ён збірае фей у яго доме. Ён, магчыма, дапаможа табе. Курыца. Курыца. Зараз. Сакрэтачку. Усё ж такі час ад часу там разваліваецца гэтыя самыя палігончыкі. Спадзяюся, гэта не будзе праблемай. Вось. Трошачкі фейскіх манет. Грошыкі ёсць. Так, дзе ён там наш майстар феі? Где-то, по-моему, Руфус, не? Некий эльф. У пакоях, карацей, я зразумеў, у нейкіх дамах разваливаецца нешта у нас. Стробаскопіць. Так, вось гэта Руфус. Фея, так разумею, ніхто не пытаецца? Ну так. Іх меркаванне нікога не каюць. Вітаю ў таверне. Так. Чуткі. Зборшчык феі. Давайте. Это не вельмі карысна. Мы літаральна каля яго стаім. Што ты за дзіўная істота? Чалавек? Я думаў, што вы памёрлі ўсе стагоддзі таму. Я Руфус, майстар фей. Хто ты такая? Ты прыйшла тут, каб бароцца з... Што? Чумою Піксі? Я зараз... Там... Дапамагу забаніць бота. А чаму ў мяне Twitch? Калі ласка. Можна... Ось оно. Оп. Працавала? Працавала. Добра. Так, я дапамагу вам. Тады табе спатрэбіцца твая асабістая фея. У гэтым рэгіёне шмат дзікіх фей. Яны атакуюць цябе, калі ты падбярэшся занадта блізка да іх. А ў цябе атрымаецца толькі абараніць сябе тваёй асабістай феяй. Табе лепей ісці адразу да майго дому. Там ёсць 3 феі, з якіх ты можаш абраць. Абяры адну. Тады ты зможаш дапамагчы нам бароцца з чумою Піксі. Гэта ключ, так што ты зможаш, выкарыстоўваючы яго, зайсці ў маю хату. Добра. Это яно? Не, не яно, мне падаецца. О, тут дапамога патрэбна. Тут перашкаджаюць. Оп. А, не, вось гэта зель лячэння і мана поушн я не памятаў. Мана поушн, ну, чамусьці. Оп. Куфар не магу адчыніць. Як у цябе тут справа?
Дапамажы мне. Я ненавіджу Піксі. Так, до такого моменту, пакуль гэта істота не пачне не спыніцца выносіць мою краму, я не буду прадаваць ніякіх магічных прадметаў. Ну, я без феі тут мало што табе зраблю. Ну, паглядзіце, нават эфект лінзы ёсць, а? Які кайф. Вось он ключ. И вот у нас... Ага, это просто руна вертания. Я, наверное, вернее, коли нам спотребится, наверное, нас у Лондон. Тут яшчэ рознае. А, не, зелье лячэння ўсё ж таки ёсць. Я просто памятаю, што мне вельмі іх не хапала. Разумееце, по-моему, падчас бойкі іх нельга выкарыстоўваць, але паміж бойкамі вы можете як бы спрабаваць прайсці туторыял толькі столькі разоў, колькі у вас зелья лячэння ёсць. Ой, в прынцыпе. Вось, водная, гэта самая, як яна, прыродная і зямная. Давайте, вядома, самую прыгожую возьмем, яна там дэфолтная, можна сказаць. Яны карацей збалансаваны варыянт. Вельмі удакладняецца ўвесь ўсё тлумачэнне толькі аб тым, што дакладна ли я жадаю гэтую фею. Дакладна ли дакладную гэтую фею, але дакладна не іншую фею, у сэнсе вось гэтую, але не другую. Ось, не іншую. Сілія будзе ў нас прыродная фея. Мы амаль прайшлі да такого моменту, дзе я калі што дабраўся. Ну вось, одна бойка будзе туторыял. По-моему, можна патрэніравацца вось тым хлопцам. Я зараз захаваюся. Калі я правильно ўсё памятаю. Прайшло 20 гадоў, блин. Так. Як ловіць дзікіх фей? Жадаеш ловіць дзікіх фей? Тады табе спатрэбяцца магічныя сферы. Яны вельмі рэдкія і каштуюць шмат грошай. Калі у тебя есть магічная сфера, ты можешь зловить ослабленную фею сваёй феей. Окей. Спадзяюся, табе пашчасціць больш, чым мне. Я ўжо сюды ловіў толькі вельмі слабых фей, і гэта вельмі дэпрэсіўна. Давай патрэніруемся. Вось, з ім можна патрэніравацца. З ім бойка яшчэ, по-моему, нармальная, то бок. Вось мы падрыхтоўваемся да бойцы. Бачыце? Можна пабачыць яго фею, сваю фею. У нас, у прынцыпе, аднолькавыя. Это моя? А, у яго нулевога ўзроўня, у нас 8-го ўзроўня. Вось, дарэчы, по-моему, піратская версія проста яна робіць яго фею, ну, нашу фею першага альбо нулевога ўзроўня. Прыродная самая моцная, калі ўзроўню набярэ. А не так, каб гэта істотна, мы не паспеем гэта адчуць за 3 гадзіны гульні. Добра. І ўсё, мы вітаю нас у... Блин, трошки. А дзе скок? Я памятаю, што ў гульні є скок. А, вось на правую кнопку мыша. Ён не можа адказваць нам на атакі. Вось у чым прыкол. І я наношу яму да халеры пашкоджанняў. І грошы выпадаюць яшчэ. О, карацей. Раней тады грошы не выпадалі з фей. Блин, што бы такое? Можа, нейкі фіксы ёсць у гульні. А, я павінен яго некалькі разоў перамагчы, не? Не, ўсё ў парадку. Вось. Узроўні не падвышаліся. Наша фея была першага там узроўня, то бок ты можаш у гэтай бойцы паўдзельнічаць, ты доўга яго забіваеш, але гэта магчыма, так? Просто таму, што ён не адказвае. Калі... Так, ты можаш наведаць мяне, каб патрэніравацца ў любы момант. Мы яшчэ і грошыкі зарабілі за гэта. 100% грошыкі не зарабляліся. Гэта грошыкаў, тым больш, калі у вас ёсць грошы, іх няма куды тут выкарыстаць, таму што ў гэтым моманце вы залочаны. Ну, у вас няма ні халеры. Вось. І калі мы паспрабуем выбрацца, то там, атрымліваецца, мы змагаемся з феяй, якая вышэй за нас узроўнем, і, ну, б'е, дай бажэ, карацей, там, вось так залочваешся. Сюды нас зараз не пусціць. Як Рафі мог быць такім наіўным, каб завесці чалавека ў наш цудоўны сусвет? Людзі заўсёды прыносяць разбурэнні і няшчасце. Але я магу дапамагчы з Піксі.
Піксі толькі маленькія пачваркі, але феі вельмі іншыя. Ну, так, вельмі іншыя. Вельмі адрозніваюцца. Толькі найлепшыя майстры фей б'юцца адзін з адным у дуэлях фей. Так, калісьці я буду вядомым майстрам фей. Семус the Great. Окей. Я жадаю пакінуць. Гэты шлях вядзе скрозь лес да Тераліна, сталіцы Занзара. Там знаходзіцца, паўсюль там знаходзіцца Піксі. Мой отец Люциус, ахоўнік Піксі, адправіў мяне, каб злавіць іх. Але я занадта лянівы, каб працаваць. Чаму ты не прынесла мне торбу для... Ну, просто торбу і... Чаму ты не просто не ўзяла бы гэтую торбу і сама бы не лавіла Піксі? Тады там можаш прайсці, калі жадаеш. Ага. Добра. Торбы ў мяне няма. Захапіць маленькіх стварэнняў, прымусіць іх біцца паміж сабой. Ну, гэтым і сэнс. Крыважэрнасць. Вось тут яшчэ нешта было, так? Я правильно памятаю? Я правильно памятаю. Бачце? Срэбраная сфера. Вось, не халера сабе. Я ўсё тут аблазіў. Я думаў, як, выбрацца, як бы так счацірыць у гэтай гульне, каб прайсці. Таму што я быў упэўнены, што калі я прабяруся за гэтую бойку на выхадзе, то я змагу гуляць далей. Дзіўна, што Nintendo не падалі ў суд на... Гэта было яшчэ ў 2002 годзе. Nintendo было пофіг, што адбываецца ў Германіі, ў Еўропе ў 2002 годзе глобальна. Таму што гульня не супер папулярная была. Чалавек. Вельмі рэдка такое можна сустрэць. Дазвольце прадставіць сябе. Я Люциус, ахоўнік Піксі. Я ахоўваю гэты выхад, каб не даць Піксі прайсці. Яны нанесуць шмат шкоды паўсюль. Калі вы дапаможаце мне біцца з чумою Піксі... вы можете дапамагчы мне бароцца з чумою Піксі, выкарыстоўваючы вашу фею. Чаму б вы не наведалі мяне на іншым баку саду? Я дам вам магічны мяшок, торбу, каб лавіць Піксі. Добра. Ці ведаеце вы, як змагацца з феямі? Так. Ну, тады я возьму гэту торбу і сустрэнемся на іншым баку саду. Калі у вас будуць праблемы, ну, дарэчы, трэба было, можа, з ім пазмагацца. Калі у вас ёсць праблемы знайсці мою хату, паглядзіце на гэтую мапу. Яна не поўная, але павінна быць дастаткова для саду фей. Ніколі не было пофіг, а вось наконт непапулярнасці цалкам мажліва. Ну, скажем так, мне падаецца, ну, Nintendo ніколі не было пофіг, але калі яны бачылі канкурэнта. Ну, вось, хоць трошкі канкурэнта бачылі. Зараз яны, ну, у гэтым, ну, за апошнія гадоў 15 яны сталі больш агрэсіўна на любыя малюнкі ў інтэрнэце нават рэагаваць. А раней такой іх армія адвакатаў працавала зусім з іншым, скажем так. Таму нейкая гульня падобная на гэта самае. На пакемонаў у канцэпце іх не вельмі бянтэжыла. Дарэчы, я магу памыляцца, але кітайскія дігімоны ўсё яшчэ існуюць. Як бы Nintendo нічога з імі не зрабіла. Так. Вось яна мапа. Ну там не вельмі яна дапамагае, дарэчы. Ну там трошки разваливаются. Не ведаю, чаму так. Можа трэба нейкі рэальна пашукаць нейкі фікс. Вось тут, па-мойму, да гэтага дрэва. Да нейкага дрэва можна было падысці, і з дрэва вылятае фея. Вось гэта мне вельмі спадабалася. Па тыпу, фея не проста ў полі, як у Final Fantasy, напрыклад, ну там вораг знаходзіцца ў полі, альбо ў іншых JRPG часта ворагі проста бачныя, дзе яны знаходзяцца. Не, тут насамрэч на цябе нападае, ну просто вось ты ў лесе бяжыш, і на цябе з леса вылятае лясная фея. Лагічна. Эмі, прыемна цябе пабачыць. Ты заходзіш у цудоўны сад фей. Ага, тут, яго не прайсці. Это месца поўнае колеру, пахаў і гукаў.
Але асцярожна. Большасць з вялікіх дрэваў і камянёў з'яўляюцца дамамі для дзікіх фей. Гэтыя феі насалоджваюцца атакуючы падарожнікаў, як ты. Просто дзеля такой как бы задзяўбаць іх. Ты можаш змагацца з імі, выкарыстоўваючы сваіх асабістых фей. Калі вашы феі аслаблены магічнымі дуэлямі, пазбягайце гэтых дрэваў і іншых падазроных месцаў. Так, такім чынам вы можете прабрацца без бойкі. Ну, тэхнічна нам патрэбна мацаваць фею нашу. Так што вось гэтую фею можна яшчэ абысці, але глядзіце, калі я гэтае дрэва абыду, там 10 далей, карацей, вось гэтае дрэва, тут будзе вораг. Так, я зараз. Не? Не ў гэтым дрэве. Ладно, вось там, по-моему. 10 карацей абавязковая бойка, якую ты не можаш прайсці. Вось она, по-моему, вось гэтая. Як бы абмінуць яе не можаш, не. Не? Да ладно. Блюмелла. Добра. Яна 3-го ўзроўню, і вось яна, як мінімум, магла мяне пабіць. По-мойму, гэта гэтая бойка. Але нават з гэтай бойкай... Так. У нас аднолькавыя заклёны. І вось глядзіце, якая справа. Зараз я для параўнання, ну, мне будзе з чым параўнаць. Адзін заклён ад яе забіваў адразу. А каб перажыць яе атаку... О, я уже атрымаў ад яе заклёнам. Я паміраў адразу. Адзіны персонаж, які мог перажыць гэта быў каменны. По-мойму, ён трымаўся лепей. Там падыходзячы элементы ёсць у яго. Блин. Я стаміўся. І з-за таго, што мне патрэбна там 30 заклёнаў пусціць, каб яе забіць. Ну, амаль усю сваю энергію. Блин, дзе ён там? А, ё-маю. Эй, чел. Не, я проиграл. Ладно, ну тут хотя бы есть шансы. Так, нормально, зараз переможем. У той феі цыцкі больше. Ну таму я навіть дамагу больше наносіць. Это ж так і працуе. Так, а дзе мне гэта самае? Не закрыем. А, вось. У нас полное здароўе, амаль полное... ну нас вернуло просто, откатило назад. Добра. Не готов вытрымаць атаку. Я там толькі один раз ператрымаў яе. Я ведаю, як гэта працуе, я просто ператрымаў, тому што я не вылазіў. Трэба было отпускать. Не. Там літаральна фізічна немагчыма было. Я ухіляўся ад усіх атак. 12 пашкоджанняў гэта да халеры. Яна наносіць мне менш пашкоджанняў, чым я ёй. Ну, по типу на максимальным зарадцы я тады наносіў 1 пашкоджанне. Ой. О, я могу захапіць яго. А як мне гэта зрабіць? Як захапіць ворага? Я ж ніколі не дабіраўся да гэтага. Оп, просто добрацца? Вау! Усё, я прайшоў. Я ў гештальт выкананы за 20 гадоў. Яе можна было захапіць. Так, ці ж дай я схапіць гэтую фею? Яна выглядае па-іншаму, і цыцкі ў яе больш, правильно? Значит, больш пашкоджанняў. Заберем. Можа, гэта марнатраўства было зараз, але... не халера, яна не мацней. Яна нулевога ўзроўня. Ага. Блюмелла. Окей. Ну, у выніку яна... Так, яна бескарысная фея. Але тады ў мяне в бойцы будзе 2 феі, што ўжо пазітыўна. О, чалавек на нашым сусвеце. Я да гэтага ніколі не бачыў чалавека. Тым больш яшчэ і з феяй. Давай-ка... вось гэтага хлопца нельга. Калі ты абыдзеш нават папярэднюю фею, то ты трапіш на гэтага хлопца, і вось яго ўжо прайсці немагчыма. Вось, то бок у цябе літаральна ёсць 2 бойкі на выбар. Альбо ты ў адной праігрываеш, ну, то бок дрэва гэтае, альбо ты трапляеш на гэтага чэла, які поўнасцю блакуе твой праход. Не так даўно Nintendo прымусіла памяняць механіку гульні ў нейкай гульні, таксама з пакеболамі.
Курляць іх у істот. А ну, гэта вядомая штука, гэта Palworld. Але Palworld настолькі відавочны, ну, крадзеш ідэй Nintendo, ну, ва ўсім. А ось, ну, адзінае, да чаго Nintendo змагла дакалупацца, гэта дакіданне пакеболу. Вось адзінае, да чаго яны змаглі дакалупацца. Ось. І не гледзячы на тое, што гэта рэальны канкурэнт. Ну, як бы, рэальна такі нармальны канкурэнт. Ось, спіраць іх у істот, каб захапіць іх. Нельга, гэта іх ідэя, а вось проста выкарыстоўваць сферы любым іншым спосабам можна, таму Занзара нічога не парушае нават па сённяшніх мерках даўбанутай Nintendo. Гэта сапраўды так. Ну, то бок, літаральна, не гледзячы на тое, што Palworld вельмі шмат у чым падобны, не, насамрэч ён падобны і насамрэч не, я пагуляў у Palworld, я ўсё скрадзена ў гульне, але гульня іншая, ну, зусім яна іншая. Яна зусім іншая, хоць і выглядае скрадзенай ва ўсім. Ось. Адвенчуры з элементамі Counter-Strike былі нулявыя, крэатывілі як маглі. Я бы сказаў нават не Counter-Strike, а механікі карацей гэтага Quake. Ну вось, мне вайбы Quake альбо Unreal Tournament дае. Выкідваць яе з торбай. Дык не, у нас месца яшчэ ёсць. Так, я ніколі не бачыў чалавека дагэтуль, тым больш з феяй. Давай-ка пабачым, у каго фея лепш. Калі ты пераможаш, я дам табе карысны прадмет. Добра. У нас ёсць дзве феі. А, у яго таксама дзве феі. І вось бачыце, у чым справа? Калі ты з адной феі змагаешся супраць яго, у цябе няма шансу. Ты перамог адну, ты памрэш ад іншай. Пры гэтым, калі... А, гэта ўвогуле нулявога ўзроўня. Ну, можа і... Ну, карацей, у мяне было амаль немагчыма. Гэта настолькі нейкая бязглуздзіца была. Давайте слабенькую нашу фею пераключымся на яе. А, ну вельмі слабае пашкоджанне. Так, пачакайце-ка, ён замяніў фею, так? Ён замяніў фею. I have the high ground. Давай. Слабенька атакуем. Але гэта фея нулявога ўзроўня. І вось прыклад так яно і выглядала. Я 0,2 пашкоджання наношу, а ён мне там па 10. То бок проста розніца ў тым, што на першыя феі, якія ты атрымліваеш, яны нізкаватыя па ўзроўню. Адзіная, блін, шкада, што ў мяне... А, ё-моё, сам себе пашкодзіў. У мяне вулхак ёсць, паглядзіце. Бачце? Я трошкі бачу, дзе ён. Блін. Трэба, блін, у ідэале было б, вядома, нейкі фік знайсці на гэтую халеру. Блін. А давайте гэтую фею заменім зараз. Опа. Раз. І ён замену зрабіў. Дарэчы, мне падаецца, замена фей можа быць супер магутнай рэчу. Ну, ты ў апошні момант бярэш, замяняеш сваю фею і пагнаў далей. Не там. Так, минус одна фея. Где там твоя другая фея? Минус другая фея. Дайте мне гроши. Мои гроши. Выкидывай... А, ну так уже читал. Так, прапаную знайсці сякеру і лупіць усіх сякеры. Было б значна прасцей, ведаеш. Іх таксама ёсць волхак. Яны заўсёды ведаюць, дзе ты ёсць. Ну, так, затое мы зараз на раўных. Так, мы паднялі ў Блюмбеллі да 4-го ўзроўня. Усё, вось зараз я дакладна зрабіў тое, што я не мог адолець ніяк. Ніяк. Я праходзіў... Я тыднямі сядзеў, спрабаваў гэта. Я спрабаваў праходжанне, я перазагружаў гульню да самага пачатку, спрабаваў знайсці, таму што фею, калі яе пашкодзілі тады, калі яна не падымае ўзровень, а каб нагрындзіць адзін узровень, там патрэбна было по типу бойкі 4, то бок каб падняць адзін узровень на трэніровачным гноме, там гэтым эльфе, патрэбна было десь 3 бойкі правесці. І ты мог падняць адзін сабе ўзровень, але гэта максимум, на які ты мог сабе дазволіць, таму што ў тебе мана скончывалася. Каб вы разумелі, моя асноўная праблема была мана, нават не здароўе. Таму што ў бойках, дзе здароўе я губляў ўсё, ну, ўсё імгненна, так?
Але мана вось была праблемай. То бок у феі, у кожнай феі ёсць там 30 энергіі, так? Каб вярнуць гэтую энергію, нам патрэбна адпачыць. Альбо выкарыстаць зелля. Ну, адпачыць немагчыма. Там, я так разумею, патрэбна нейкая яшчэ умова удалей у гульне туторыял да канца прайсці. Але мана, калі скончылася ў феі, фея не можа страляць. І ўсё. І атрымліваецца, у вас... Я паспрабаваў розныя тактыкі. Я ішоў да вось там папярэдняга эльфа, з якім можна было патрэніравацца, у якога фея не адказвае атакамі. Атакаваў яго, мацаваў сваю фею як мага далей, але там на ўсе атакі можна было, ну, на ўсю сваю энергію можна было максімум адзін узровень падняць, можа два. І гэтага не хапала, каб перамагчы вось гэтага хлопца. І ты ўжо без маны, як бы прыходзіш амаль зусім сюды. Яшчэ з элементамі РПГ. Ну, дык яшчэ з элементамі калекцыянирования, так? Маны ад 5 до 55, калі я не памыляюсь. Ну, гэтых па 30. Ну, у маёй той было. Вось, мана пошын, тым, каб атрымаць сабе ману ў сваіх фей. Табе лепей правяраць, ці ёсць у твоей феі дастаткова маны. Калі ўся яе энергія выкарыстана, яна пачне выкарыстоўваць сваё здароўе. Вось гэта я забыўся, але такое таксама было. То бок ты для заклёну пачынаеш сваё здароўе выкарыстоўваць. Якое не вельмі падыходзіць для гэтага. Ну, карацей, вось, яго перамагчы было ўжо немагчыма. Просто нерэальна, занадта круто. 2 мана поушена. Так, где там? Не тое. Не. Захавацца добра, але мана 21 з 30, 28 з 30. Як вы бачыце, за ўсе 3 бойкі я згубіў не тое, каб шмат, а у нас ужо ўзровень даволі салідны. Ну, як большым мне быў тады. Усё, я у той частцы, у якой я ніколі не быў. Віншую з 20-гадовым гештальтам. Вялікае зелле лячэння. Дарэчы, зелле лячэння там не толькі патрэбна, там 2 здароўя згублена. Я хочу, що там фея удраю, так? Вітаю у нашому цудоўным садзе. Ты бачыш тую цудоўную магічную сферу? Я бы хацела ўзяць яе, але асабліва агрэсіўная фея жыве каля яе. Ну, мы якраз той чалавек, які ва ўсё гэта і палезе. Горгот 10-го ўзроўня. Цудоўна. Цікаво, куды фепісы прападаюць. Хтосьці крадзе іх. Гэта фея. Хутчэй за ўсё. Ну, цікава, я абавязкова павінен феі атакаваць, якой я ожидаю. Ось, оп. Якую я ожидаю падмацаваць, я абавязкова ёй павінен атакаваць. Але альбо я просто павінен мець яе у наборы у гэты момант. Блин, не калеры, он моцны. Блин, ён мяне вынесе. Ау. Трэба карыстацца больш аб'ектамі, захавацца за імі. Оп. Оп. Я неправильно біўся. Трэба хавацца. Вы згубілі ўсіх фей. Добра. Пакуль не будем лезть да яго. Халера з ім. Трошки падмацавацца дзесьці яшчэ. Яшчэ вернемся да яго. Так. Гэта нешта. Зеле лячэння. Можна нейкую слабую фею пабіць, а? Ласка, ты дрэва. Ёсць ворагі, не? Не, няма. Про экспу, калі фея не выходзіла на поле, яна не атрымлівае. Калі выйшла ды загінула, таксама. Ага, зразумеў. Так. Ну, мне досвід як по типу, як мацаваць яго. Калі выйшла на поле, я не абавязкова ёй атакую, то бок яна просто можа быць там запасной, як бы быць. У выніку, калі ты удзельнічаеш у бойцы, у тебя ёсць нейкая моцная фея, якая, ў прынцыпе, усіх ворагаў раскідае, ты можаш узяць яе і 4 слабых і мацаваць слабых, так? Эмі, прыемна цябе пабачыць. Як тебе падабаецца сад фей?
Звычайна, гэта даволі гарманічнае месца. Аднак феі, якія жывуць тут, сталі агрэсіўнымі апошнім часам, і тут паўсюль піксі. Калі ты жадаеш злавіць феі, табе спатрэбіцца магічная сфера фей. Ёсць 3 розных тыпа. Адна срэбраная, срэбраны, залаты і крыштальны. Перад тым, як ты можаш лавіць фею, выкарыстоўваючы сваю сферу, яна павінна быць аслаблена ў дуэлі і атакавана вашай феяй. Калі яна вернецца з астральнага плану, фея будзе злоўлена магічнай сферай і whisked away to your place of birth. Ага. Окей. Добра. То бок яно вяртаецца ўсё ў Лондон? Табе, магчыма, спатрэбіцца больш магутная сфера, в залежнасці ад узроўня досведу феі, якую ты жадаеш злавіць. Ты можаш лавіць фей да 20 ўзроўня, выкарыстоўваючы срэбраную сферу. Больш магутныя феі патрабуюць выкарыстоўвання залатой сферы і яшчэ больш рэдкі крыштальнай. Так, ну добра, дамовіліся. Яшчэ грошыкаў зарабілі. Так, тут нікуды нельга сысці, акрамя вось наперад. Блін, а можа ўсё ж такі рызыкнуць яшчэ паспрабаваць? У мяне ёсць магчымасць пайсці на папярэднюю лакацыю і паспрабаваць яшчэ памацавацца на якой-небудзь феі. Просто выглядае як бясконцая магчымасць, мацавацца так-то. Хацелася б пагрындзіць трошки. Гульня. Я жадаю грындзіць. Я грындзіць жадаю. Давайте-ка вернемся назад, я паспрабую до таго дрэва падбегчы. Дрэва? Не. Нема. Блин, ну ладно. Там можна перамагчы яго, просто трэба быць больш А давайте яшчэ раз спробуем. Яшчэ спроба адна. На пачатку бойкі трэба пераключацца паміж слабымі феямі, каб яны фізічна апынуліся на поле, а потым вярнуцца да нашай моцнай феі ўжо ёй перамагаць. То бок усё ж такі яно не лічыцца, так? Разумеў. По тыпу вось так, я зараз пераключыўся і потым зноў назад. В прынцыпе, я просто дагубляю трошкі часу ў пачатку. Ау! Блин, на поўнае здароўе мне атакаваў. Эй! Як он так быстро зараджае, а? Не, болюча. Болюча. Ау. Переключимся на больш слабую. Ау. А чему 2 атаки он провел? Як так? Это ж читерство. Читер сраный. Оп. Бачили? Ха-ха, подловил. Блин, не-не-не-не. Оп. Амаль. О, ослабил. У меня нема сферы. Есть. Перемог. Рожки пошли забирать. Рожки могли бы просто отдать мне все. Ой-яй-яй-яй. Уху! Ви бачите. Яны куки выдаюць такія. Там 2 альбо 3 узроўні. 3 узроўні паднялі, як мінімум. Новы ўзровень заклёну. Ан шмурэць. За блюмелу зараз фігачыць будем яшчэ. І ёсць сфера. Ты ждал гэтую сферу атрымаць? Не аддам. Воду феі яна можа аддаць. Давайте аддадзім ёй. Яна яшчэ і... яна яшчэ нам і фею сваю дала.
Тадана. Добра, давайте-ка паглядзім. Тадана нізкага ўзроўня яшчэ, я на другого ўзроўню толькі. Але няблага. Крыт яшчэ 5 хітоў наносіць пашкоджанняў. Добра, няблага. О, блін. Фея третьего ўзроўню, паглядзіце, з каменя вылезла. Где там наша? Зараз. А, я не могу на паузу тут поставить, я ждал вот шатку почитать. Я не памятаю, якія... Тут павінна быць дзесьці гэта самае. А, ё-моё, зараз я её выключыць. Давайте на природную. Оп, перамаглі адразу, просто вынеслі яго. У один заклён. Вось яна розніца паміж узроўнямі. Нарэшце, тут ёсць спосаб счытаваць, які ў тэорыі можна было перамагчы 20 год таму. Угу. Окей. Я перамагаў. Ну, так, я, по-моему, я не ўпэўнены, што гэтага чэла я перамагаў, хутчэй за ўсё яго я не перамагаў. У мяне была праблема нам тое дрэва перамагчы. Ну, то бок, калі ў тебе розніца ў ты 8-го там узроўня, а там вораг другога, ты ўсё роўна не мог перамагчы амаль. Гэты чэл, які на праходзе там быў, ён быў увогуле капзда. Так што ніякімі справядлівымі спосабамі там не пераадолець. Негледзячы на простыя тэкстуры, даволі прыемныя графічныя эфекты для 2002 агонь у комені, вадаспад, маланкі. Насамрэч, гульня на момант 2002 года, чаму ранейше выглядае. Просто касмічна. Яна ў мяне тармазіла, дарэчы, на кампе. Вельмі тармазіла. Мне перамагаць было ўдвая складаней, таму што літаральна ўсё пакадрава было. Ось, але перамагалася. F1 працуе як пауза. О, вось гэта я і шукаў, вось гэтую менюшку я шукаў. Тут ёсць інфармацыя па феях. Бачыце, карацей, розныя элементы. Якія элементы, супраць якіх добрыя. І атрымліваецца, супраць каменных у нас хто добра ідзе? Вянтло, псі, карацей, не выкарыстоўваць паветра супраць іх. Вада і прырода прыкладна аднолькава. Ну, астатняга у нас няма проста. Ну, добра, тады. Я вось гэтую менюшку шукаў. Добра, гэта бедня Арэгана. Няхай цябе не ловяць у ніякія торбы і не заставляюць змагацца. Не прымушаюць. Да пабачэння. Хе-хе-хе-хе. Пикси. Что? Это будет просто ворох. Где-то там. Я виду, что тут. А ё-моё. Як ён... Где он стрельнул? Он же меня не бачыў нават. Ён скрозь стены пробивае. Бачыце? Мне падаецца, гульня... Я не могу пробивать сквозь это. А ён можа, так? Так, ён можа скрозь стену бить. Ё-моё. Якога хрена? Ён дакладна мяне не бачыў. Зараз апошні фея яшчэ атакую. Мне патрэбна мацаваць досвід. Оп, ёсць. Намацаваныя феі будуць. Ну вось, і тады она ўжо трошки узроўня падняла. Хоць водная фея будзе мацней. Цікава, я магу прадаваць потым фей? Ну, хутчэй за ўсё ж ёсць такая механіка, таму што як мне ад іх пазбаўляцца? Я так разумею, я толькі 5 фей магу пераносіць сабой. І гэта будзе, ну, максімум. І мне патрэбна будзе абіраць тых, якія мае, ну, самыя моцныя, скажем так. Оп, блюмелла. Адразу заводную перайдзем. Пачнем бойку з ёй. Да блин, адкуль? Яны чамусьці могуць праз гэты цэнтральны слуп атакаваць.
Угу. Крыт. Ау. Але водное ўжо больш пашкоджанняў наносім. Ужо хоць жыць можна. Трэба было паперключацца трошки паміж феямі, каб зарабіць больш досведу. Оп. Мне падаецца, усё ж такі даецца досведу дакладна столькі, колькі ты часу правёў у бойцы за гэтую фею. Таму што я пераключыўся з першай на трэцюю ў самым пачатку, і першая амаль нічога не атрымала. Там адзінку опыт досведу атрымала, пры гэтым трэця атрымала нармальную пачку. То бок, мне падаецца, гэта тупа бярэцца агульны час бойкі, то бок, напрыклад, мы змагаліся 30 секунд, так? І ён дзеліцца на кавалкі ў залежнасці ад таго, за каго ты змагалася больш за гэтай, ну, у гэтай бойцы. Падаваць нельга, але можна мяняць на тых, якія табе патрэбныя, хаця дзеля да гэтага давядзецца вяртацца ў Лондон. Ага, окей. Зразумеў, то бок у Лондоне збіраецца калекцыя поўная, так? То бок я магу набраць усіх, тэарэтычна я магу сабраць усіх фей, правильно? Усю калекцыю зрабіць. Быць, карацей, шаманам-каралём, гэтым, майстрам пакемонаў. Майстрам фей, выбачце. Люциус, вітаю. Я бачу, што ты знайшла сабе фею. Абараняе добра. Табе яна вельмі спатрэбіцца ў тваіх падарожжах. Ты заўважыў маленькіх піксі? Вядома, ты ж, блин, мне абяцаў торбу даць, не? Гэта не ж не ты быў. Маёй задачай было абараняцца ад іх. Але нейкі жудасны цёмны эльф з'явіўся не так даўно і адчыніў клеткі піксі. Зараз гэтыя маленькія пачмаркі бегаюць навокал вольна і наводзяць розныя ўчынкі ў Занзара. Патрэбіцца вельмі добры майстар феі, каб злавіць усіх піксі. Гэты піксі хаваюцца нават у самых далёкіх кутах Занзара. Мне падаецца, я не падыходжу для гэтай справы. Але, магчыма, ты магла бы дапамагчы мне. Гэтая магічная торба піксі можа лавіць столькі піксі, колькі ты жадаеш. Прынясі ўсіх піксі, якіх ты зловіш у мой катэдж, якраз за гэтым праходам. Потым я змагу іх закрыць зноў. Я буду даваць табе ўзнагароду за кожныя 5 піксі, якіх ты зловіш. Разумеў. Збіраем піксі, атрымліваем узнагароды. Давайте забяжым усё роўна на яго тэрыторыю, дзе ён там, это катэджык яго. Бо я ўпэўнены, тут можна будзе нешта скрасці. Вось, напрыклад, карысныя вось гэтыя манеткі піксі, так. Як перакладаць гульню адпраўляецца D500? Дзякуй вялікі. Дарэчы, працягваецца пакрыху калупанне ў асетах гульні, у Disco Elysium пакуль, скажем так, мне прыйдзецца, ну, была спроба яшчэ учора паспрабаваць дастаць. Якую праблему я зараз вырашаю? Это дзіўна. Окей. Ён размаўляе? Эй, пачакай-ка хвілінку. Угала. Так. Можаш выратаваць мяне ад гэтых жудасных фей хаоса? Яны вельмі надакучлівыя. Але будзь асцярожна, яны таксама яшчэ вельмі моцныя. Калі шчыра, лепей, каб гэта засталося нашым невялічкім сакрэтам. Яны, як гэта, знішчаюць мой аўтарытэт, як пугала. Я не магу проста так дазволіць ім сысці з гэтым. Ну так, не можаш. О, блин, я ў бойку зараз? Ёмаю. Колькі іх тут? 3? А я дакладна іх пераадолюю? Я на 4-й узровень. Ну, в прынцыпе, мне падаецца нармальна. Зараз мы пазмагаемся, я вярнуся да свайго. Ёмаю, я з 3 адразу змагаюся. Гэта ўвогуле... Што за халера? Мне просто расстралялі адразу. Ага.
Добра, я магу, ў прынцыпе, іх перамагчы, просто што тая водная фея, гэта не просто нават і не блізка да гэтага не падыходзіць. Я мацней, зразумеў, прыродная фея эфектыўная супраць іх. Такім чынам я лёгка, яны не вельмі могуць мне нанесці пашкоджанняў, а я лёгка іх разнашу. О, дзякуй. Калі табе спатрэбіцца моя дапамога, прыйдзі наведай мяне. Я магу вярнуць магію тваіх феі у любы момант. Цудоўна, то бок мне не патрэбна закон для гэтага выкарыстоўваць. Так, давай каману ўсіх фей. Экспараўно здароўе, якое ты зняў сваімі феямі, нават сваё. Але толькі базавая шкода, не ўлічваючы розныя дадатковыя эфекты, падзеленыя на 2. У канцы бойкі экспа дзеліцца на пароўну паміж усіх фей. Але ж пачакай, я не разумею. Як яно можа быць пароўну, калі я бачыў, што у мяне гэтае самае. Ну, першая фея атрымала 1-2 досведа, а трэцяя там по тыпу 6-10. Ну, яно ж зусім нероўная колькасць. Опа, а ты что такое? Магічны гандляр. У мяне ёсць набор заклёнаў. Ага. Давайте поглядим. 142. Можна атрымаць сабе заклён. Прыродны. Лячэнне. Ага. Цікава. Я пакуль не. Я не гатовы набываць заклён, таму што я не упэўнены, ці патрэбна мне гэта. Опа. Ніштячок. О, сфера яшчэ. Цудоўна. Павінна быць аднолькава, мо неяк не заўважылі. Ну, яшчэ раз, тады ў наступны раз яшчэ раз, калі будзе слабы вораг, я пераправеру. Ну, спецыяльна, каб я упэўніўся. Я спецыяльна, карацей, ну, сутнасць праверкі. Узяць, пераключыцца, на гэты раз я паспрабую з таго, што ворагі слабыя, так, ну, да моцныя, на моцным ворагі я паспрабую наступнае. Я пераключуся на момант на водную фею, на трэцюю, і потым вярнуся на першую фею, і буду замагацца рэшту бойкі за першую фею. Такім чынам, атрымліваецца, па ідэе, калі ўсё праўда, ну і так яно працуе, то трэцяя фея павінна атрымаць столькі ж досведа, колькі і першая фея. Вось. Калі не, то першая фея атрымае больш досведу, чым трэцяя. Вось такі расклад. Ну, калі гэта сапраўды так працуе. Дык вось, наконт Disco Elysium. Яшчэ спроба была учора, трошки пакалупаў у асетах, паспрабаваў знайсці. Я зараз шукаю, я ну, не з таго пачаў распавядаць. Я зараз шукаю, паспрабую вырашыць праблему з партрэтамі і з надпісам разумнасць, там, інтэлект, які у выбары скілоў персонажа. Я спрабую зараз знайсці. На жаль, тая прылада, якой я раблю пошук па ўсіх асетах, яна не падыходзіць для гэтага, таму што яна чамусьці канкрэтна ў Disco Elysium яна не можа распакаваць поўнасцю ўсе скрыпты. Яна іх толькі часткова бачыць, ну, то бок толькі частку з іх можа пабачыць. І тады пошук не працуе з таго, што ён не можа распакаваць іх. Альтэрнатыўная прылада распакоўвае толькі адзін файл адначасова, то бок, ну, не больш за адзін файл, і пры гэтым яна не можа паглядзець хуценька ў гэтыя файлы ўнутр, то бок у яе няма пошуку хуткага прагляду гэтых файлаў. У выніку, адзіны варыянт, які я пакуль знайшоў, гэта паспрабаваць распакаваць, можа быць, усю, я паспрабую аўтаматычна распакаваць усю гульню, усю поўнасцю гульню распакаваць. Я не ведаю, колькі яна месца займе, потому што тое, што займала па тыпу 100 кілабайт, яно звычайна становіцца памерам 1 мегабайт. То бок у выніку гэта хутчэй за ўсё будуць гігабайты і гігабайты проста, ну, тэксту гэтага распакаванага неўдалага. Вось. Але па ім я змагу пашукаць, і тады я змагу паспрабаваць знайсці, што там не так з гэтымі партрэтамі, і, ну, знайсці хаця бы дзе яны.
і ўжо далей як бы нешта разглядаць. Ну там буду разбірацца. Паспрабую такой падыход. Я спадзяюся, што гульня не разгарнецца там на 300-400, ну яна хутчэй за ўсё разгарнецца на 300-400 гігабайт, трэба толькі месца на гэта знайсці. Бо зараз у мяне стрымамі амаль усё занято. Так што гэта эксперымент на некалькі крокаў. Так, зноў сад фей. Вось зараз паспрабуем. Вось ён адзін, ён 3-го ўзроўня, так? Я пераключаюся на водную. На момант. Ну, а чаму? Яна згубіла здароўе. Добра, тады на другую пераключыўся. І зараз зноў на першую. У выніку яны павінны атрымаць аднолькавую колькасць досведу. Дзе ён там? Зачым? Вельмі уважліва сачым зараз за досведам, які былі паказвацца. Глядзім. Першая атрымала 10,5, другая атрымала 2. Калі я ўсё правільна пабачыў. Тада нам патрэбна палячыць увогуле. У яе свой рухавік, а вось гэта там, по-моему, так, по-моему, там свой сабі... Пачакай, прашпільнуў яе свой рухавік. Ты пра гэта самае Disco Elysium альбо пра Занзара? У Disco Elysium выкарыстоўваецца Unity. У Занзара не ведаю, хутчэй за ўсё свой рухавік. Так, дарэчы, мяне цікавіла, водная фея, да чаго яны слабыя? Агонь, цемра... Яны эфектыўны супраць хаоса? Окей. Не, пачакайце-ка. Я нешта не разумею гэту табліцу. Злева гэта нашыя? Так. Па тыпу, калі ў нас вода... Я не разумею гэту таблічку. Пра Disco Elysium. Ага, окей. Давайте яшчэ раз запішам, колькі яны зараз маюць досведу, а потым параўнаем. Добра, давай. Дзесьці паглядзець. Зараз досведу. У першай феі 168. Я зараз у чатку напишу нават гэта ўсё. Першая фея 168. 8. Другая фея 48. Третья фея 20. Зараз яшчэ третью. Блин, яно дзіўна адформат. Не, ну плюс-мінус нормально там. Я просто думаю, што ён адформатуе па-іншаму. Вось. У прынцыпе, бачна. У чаце лічбы засталіся. Яшчэ раз пераправераем, так і ёсць. Палячыцца. Колькі яно лечыць? 50 здароўя. Нам столькі не патрэбна. Палячылі. Мне патрэбная вось гэтая штука, каб ажывіць фею. Зразумеў. І вось гэта палячыць. Лекавыя травы, так. Іх вельмі абмежавана. Мне падаецца, я нешта занадта далёка палез. Мне патрэбна вярнуцца і піксі гэтых пазбіраць. Мапа. Так, я далёка уходжу, давайте назад вяртацца. Дарэчы, мне там мана не патрэбна. Ну, там мінімум зусім. Але, пакуль я тут, правильно, чаму бы не скарыстацца гэтым пугалам. Дякую за ману. О, у меня сколько есть, ё-моё. Так, зараз мы можем уже ловить гэтых пикси. Надо будем их збирать. Хоть сюда. Хоть сюда. Оп. Раз. 1 з 30. 2 з 30. Оп. Вось, зараз будзе магчымасць. Я зараз хутенька переключаюся на третью. Ну вось, мы з першай пачынаем. Давайте яе, так. Переключыўся на третью. На кароткі момант.
Зноў пераключаюся на першую. І зараз ідзем перамагаць ёю. Оп, перамога. Сачым за досвідом. Першая атрымала 10 досвіда. Трэцяя атрымала 2 досвіда. Вось такая справа. Першая сапраўды, ну, тая, якая праводзіць у бойцы больш часу. Мне падаецца, ад часу залежыць. Не, пачакай-ка. Я не туды паглядзеў. Так, сапраўды 10. Маеш рацыю. Я нешта сляпы. Я выбачаюся. Не. Таксама 10, выбачаюсь, так сапраўды падзялілася нармальна. Я не ведаю, куды я глядзеў, у меня вочы нешта... Я не ўпэўнены, куды я глядзеў, неправільна ўсё зразумеў. Сапраўды, так, аднолькава. Тады патрэбна ў пачатку ў бойцы проста зноў паміж усім пераключацца і перамагаць самай моцнай сваёй, самай эфектыўнай феі, супраць, ну, якой ты збіраешся больш за ўсё гуляць. Ну, вядома, у цябе будзе нейкі лідар, каб прабіваць нейкіх моцных вельмі, але калі элементу яе не падыдзе, то неяк трэба адаптавацца. Я зараз спецыяльна ў бойкі лезу. Раз, два, і вярнуліся на першую. Оп, рытуал такі ў пачатку правялі. Дзе там? Дзе ты там? Да блин. А гэта досыць можа дзеліцца яшчэ? Ну, я вось гэта не падумаў. То бок, ну, тое, што я зараз раблю, не вельмі эфектыўна, насамрэч. Я не мацую гэтых самых усіх. Я магу яго захапіць, але я не жадаю, нахрен он пайшоў. Мне элемент бы іншы сабраць. Я не ведаю, што з гэтым страбаскопам трошкі. Так, ёсць, падсабралі. Тут, атрымліваецца, мы па 6 атрымалі. Ну, я спадзяюся, ўсё ж такі нам не рэжуць досвед за тое, што мы паміж некалькімі пераключыліся. Я не спадзяюся. Вітаю, Чпотэйта. Гэта была гульня з галасавання. Яна перамагла на рулетцы ў пятніцу. І перамагла яна ўсяго з 1600 баламі. Так што скажем так, это нарэшце у нас такі першы выпадак. Тады я магу сказаць, што вось нават гульня, у якой не шмат пунктаў на ёй, яна таксама можа перамагчы. Яскравы прыклад. Не хапае, каб яшчэ гульня нейкая за 100 пунктаў перамагла, і тады ўвогуле будзе відавочна. Так, магічныя серебряныя сферы. Ну, як мінімум, гештальт ужо выкананы. Ужо прайшоў далей, чым 20 гадоў назад. Значна далей. Піксі, хоць сюды. Хоць сюды, Піксі. Зараз табе наваляем. Ну, не бянтэшся, не бянтэшся. Ось. У вас тут двое. Давай. Оп. Ёсць. Нам яшчэ 5 піксі у краме знаходзіцца. Ты яшчэ гэтых самых фей не бачыў. Але, не, насамрэч вось яна лётае, блин, а в чым я? Так, у краме была одна піксі. Оп, піксі забраў. Бач, ось літаральна за нами лётае фея. Там нажалі, я не магу мадэлькі паглядзець іх, ну, адсюль. Ну ўсё, адчыняй краму.
Нарешті краму odчинили. Я могу користатися? Пілотка, можеш мені продавати речі? Так. Давайте собі возьмем ось гэтые лекі, трави. Бо їх не хапає. 2 штуки. Бо калі будуть паміраць феі, гэта будзе, ну, складаненько. І пакуль я не бачу, дзе бы могли яшчэ здабыць. Так, крама нам не вельмі патрэбна. Мы можем зараз аднесці Піксі. Руфус. Ці готовы я... Можем паспрабаваць пазмагацца з ім. Давайте просто паглядзім, што ў яго. У Руфуса. Феі 3-го ўзроўня. 3-й, 4-й, нічога такога. У нас, у прынцыпе, 8-й, 8-й і 14-й. Мы зараз развалім лёгка іх. Зноў жа ў пачатку пераключаемся, каб атрымаць доступ за ўсіх 3. Ау. Так. Дзе ён там? Оп. Ён пераключыўся. А ё-моё. Там одна яшчэ жывая. Оп. Мінус 1 фея. Мінус другая фея і 3 засталася. Блин, чтобы зрабіць такое, каб яно не меркала, вось гэтая штука. Ну, я не упэўнены. Перамаглі. Я зразумеў, пра што ты, Пурбай. О, новы ўзровень заклёна, нават. Цудоўна. Калісьці ты станеш знакамітым майстрам феі. Чалавек, майстра феі. Хто бы мог паверыць у гэта? Узнагароду бы даў якую-небудзь. Зараз я праверу. Так, сапраўды, у гульне... Вау, я не заўважыў дагэтуль. У гульне, карацей, глядзіце, якая справа. Гэта памылка пачынаючых староннікаў гулен. Ну, у гэтай гульне гэта не вельмі важна, але агулам. Глядзіце, якая справа. Яны складваюць у некаторых гульнях, калі вы спрабуеце, калі вы бяжыце проста па прамой, вы бяжыце больш павольна, чым калі б вы беглі па дыяганалі. Вось так. То бок я зараз зацісну 2 клавішы, калі бягу ў бок, і пры гэтым гляджу, як бы страйфуюся ў бок заўсёды, каб бегчы наперад. Вось такім чынам. Справа ў тым, што калі ты робіш кіраванне, то там, ну, самая лагічная якая штука, якую ты можаш зрабіць, гэта у цябе ёсць вектор, які кажа табе рухацца наперад. У цябе ёсць, ну, ты націскаеш клавішу, і тады перасоўваешся у кірунку наперад з хуткасцю, якую ты задаў, там, напрыклад, 3 пункты, так? Вось. І ты на 3 пункты ўправа, напрыклад, можаш рухацца. То бок у любы напрамак, які б ты не рухаўся, ты рухаешся, ну, на 3. Але частая памылка, тое, што распрацоўшчыкі, пачынаючыя, не заўважаюць і не ведаюць пра гэта насамрэч. Ну, проста не замарочваюцца на гэту тэму. Яны складваюць кіраванне па тыпу, ну, наперад і ўправа адначасова. Персанаж тады пачынаецца рухацца наперад і ўправа, але калі ты проста складваеш 2 гэтых вектара, то ты атрымліваеш значэнне, напрыклад, там, не памятаю, у меня са складваннем вектараў не тое, каб добра, але ў цябе атрымліваецца хуткасць прыкладна 4, напрыклад, 4 і 5, напрыклад. Ну, вось такая яна агульная. Хто ведае, як складваць вектары правільна, то той мне падкажа, як гэта правільна павінна працаваць. Вось, але я вам агульную ідэю тлумачу. То бок ён рухаецца па дыяганалі хутчэй, чым проста па прамой. Гэта вельмі проста такая штука, якую, ну, відавочная пастка, скажем так. Для того, каб разлічыць гэта па-іншаму, то вам патрэбна выкарыстоўваць трошкі іншы падыход, па-іншаму разлічваць хуткасць персанажа, калі ён перасоўваецца кудысьці. Ну, вось тут гэтая вось памылачка ёсць. Мы літаральна бегаем хутчэй вось так. Я зараз гэтым буду актыўна карыстацца, вы бачыце, але мы зараз будзем як прыдурак бокам бегаць.
Тому що у нас зараз кількість пересовування по сусвіті раптом виросла. У раза полтори прикладно. Вось, гэта жа можна яшчэ выкарыстоўваць нават для таго, каб, ну, у некаторых гульнях, у якіх гэта... Карацей, ёсць гульні, у якіх гэта улічана, але можна зламаць гульню так, каб яна зноў пачала пералічваць вось так хуткасць. Гэта вельмі важна для спідранаў. Ну, гэта не такое шмат колькасць гулян, і гэта складана зрабіць, але выкарыстоўваючы гэта, і, напрыклад, сцяну можна сабе павялічыць хуткасць вельмі. А водный хейт тут не водится, не? Не водится. Добра. А ёма. Вылез. В принципе, мы хутка будем гэтых фей просто разносить третьего узроўня гэтых. Так, то есть наперключались. Я могу его схопить. А давайте его схопим. У нас каменных нема. Нехай каменная буде. Оп. Буде каменная яшчэ. Для разнастайнасці. Каменная супраць ветра. Добра. Супраць энергии. Ну и все. Насамрэч каменная херня. А, не, ладно, ладно. Тут некаторыя феі маюць моц супраць 3-4 тыпаў. А некаторыя толькі супраць... Ага, паветраная... Зразумеў. Калі ў феі ёсць чым больш у яе плюсаў, самая, я бачу, эфектыўная гэта ледзяная фея. Ну, яна моцная супраць найбольшай колькасці элементаў. І пры гэтым яна мае толькі дзве слабасці. Псі і агонь. Так што тэарэтычна тут можна знайсці гэту самую ледзяную фею і ўсё. На гэтым, в прынцыпе, упакоіцца. Табе не патрэбна нішто лепей. Калі ў яе заклёны добрыя, дарэчы. Такое таксама можа быць, што просто заклёны вельмі добры. Пакуль яны ў нас усе падобныя на проста зброю, там, звычайную, просто піў-піў робяць. Але, я так разумею, там ёсць розныя варыяцыі. Справа ў тым, што ў нас і ў піксе аднолькавая хуткасць руху, і будуць месцы, дзе яны могуць бегаць ад нас па кругу, і мы нічога не здолеем з гэтым зрабіць, апрача таго, як чакаць, што піксі злітуецца і пабяжыць насустрач. А так хаця б крышачка, але перавага будзе на нашым баку. Ну так, гэта лагічна. Ось, ну і, дарэчы, вось гэты спосаб перасоўвання, мы рухаемся значна хутчэй. Ну вось просто для параўнання, так, я зараз пабегу проста. Мы проста бяжым? Альбо вось, давайте, вось так. Бачыце нашу хуткасць? Бачите, наколькі як мы бяжым? Зараз я дадам наперад яшчэ. Оп. Бачите, як змянілася хуткасць? Яна склалася. Вось. Там не полностью по типу, калі 3 пункты і 3 пункты, то не атрымаецца 6, там атрымаецца 10 5 пунктаў, напрыклад. Але ўсё роўна. Так, мана. Давайте мы мимо гэтага хлопца прабягалі, давайте ману забяром. Зараз ритуал у пачатку прыйдзецца складаней больш праводзіць, прыйдзецца яшчэ 3 феі пераключаць. Так, зараз бы зразумець. Нам сюды? Угу. Это вось то, што яны казалі, не паўсюль можна прайсці зараз нармальна, з-за таго, што прырода трошкі з'ехала за фей. Добра, шукаем. Опа, яшчэ вораг. Яны ўжо трошкі слабаватыя для нас. Ну, у сэнсе, што яны амаль нас не мацуюць, але, ну, лепей атрымаць. Ўсё ж такі досвід, гэта добра. Блин, а чаму мне так мала здароўя? Я толькі зараз уважу ў гэтай феі. Калі не пераключаць, яны не атрымаюць досвіду, так. Хацелася б, каб паатрымлівалі, бо гэта трошкі муторна. Вось наш візбант, на якога мы толькі пераключыліся ў пачатку, атрымаў сабе 2 ўзроўні. І сферу забяром. Так, трэба палячыцца.
У нас у галоўнай самай феі, у яе... Давайте слабым. Пакуль. Ну, ось. Калі што, яно рэальна так тармазіць, калі у вас пытанне, чаму ён так... яно толькі... Не той, каб шмат, насамрэч. Эй, я не фею жадаў. Ласка. Яно сапраўды так падтармажвае. Я не ведаю чаму, але менюшкі вельмі складана гульня ламаюцца амаль у гэты момант. Руна катэджа. Можна хутка перасоўвацца паміж месцамі. Оп, пабеглі. О, я могу пролезть туды? Ты, можа, меў на увазе вось такое месца, так? Дзе яны могуць просто прабегчы, і мы ні халеры не можам гэтым зрабіць. Яны просто туды потрапілі, і ўсё, і конец. Так, пачакай-ка. Гэта іншая лакацыя. А як мне туды трапіць? З іншага боку па тыпу прабегчы, альбо што? Зайцатрус, вы глядзіце. Каменны. Чалавек у нашым садзе? Ты павінна быць асцярожнай. Шмат фей, вялікай колькасці фей падабаецца нападаць на падарожнікаў, даставаць падарожнікаў сваёй магіяй. Калі я магу табе даць рэкамендацыю, шукай магічныя месцы ў нашым сусвеце, яны час ад часу могуць даваць карысныя цуды. Каб пазмагацца з мільгаценнем, можна паспрабаваць пагуляцца з Дэгавуду, але гэта ж толькі на адзін стрым, таму, напэўна, не варта. Ну, там можна... Ну, я просто не шукаў. Я шчыра, я паспрабаваў... Я у нядзелю сядзеў, запускаў, я зараз захоп на ўвесь экран увогуле працую, бо гульня не мае захопу іншага. Ну, не атрымліваецца захоп. Па-іншаму, я клупаўся з гэтым захопам, спрабаваў зрабіць на прыладу, ніяк не атрымалася, і мне чамусьці ў галаву не прыйшло запусціць саму гульню. Я не бачу гэтай праблемы з тым, што яна так міргае. Так. Калі тебе пашчасціць, ты адно з такіх магічных палей ты знойдзеш каля майго каменя. Зразумеў. Воздухаварот. Так, бачу. Там хтосьці казаў, што патрэбна нешта знайсці яшчэ для гэтага. Оп. Магічнае поле, і мы ўзнагароду атрымліваем. Так? Зразумеў. Шукаем рознае мелкае зіхаценне і атрымліваем узнагароду за гэта. Сава, распавядзі мне ачмуральную гісторыю. Дзіўныя рэчы адбываюцца ў Занзара. Пужаючыя вострыя кусты, поўныя шыпоў растуць навокал. Велізарныя камяні адваліліся і блакуюць шляхі і праходы. За гэтым павінна стаяць нешта злоснае, Эмі. Будь асцярожна ў сваіх падарожжах і ніколі не недаацэньвай моц фей. Яны стварылі Занзара, і яны кантролююць элементы. За іх дапамогай ты можаш абысці гэтыя перашкоды і выкарыстоўваць прыродныя феномены, напрыклад, як гэтыя воздухавароты. Вежа дворфаў. Окей, не халера сабе. Тут у нас. Тут каменьчык, якім я ні халера зрабіць не магу. Ну і гэты воздухаварот мне... Ён проста існуе. Добра. Бяжем вниз. Давайте захаваемся. Ага. І тут шипы. Да ёпраст. А куды мне ісці тады? Чакайце-ка. Не зразумеў. Зайцатрус, подкажи мне, куды мне ісці. Зайцатрус не подказвае.
О, давайте дурную думку такую. У меня есть каменная фея, правильно? Она же повинна нечто рабіць з гэтымі каменямі. Усё ж логічна. Вось она на першае месца зараз. Ну, я паспрабаваў. Усё, пайшлі адсюль. Вернем назад нашу моцную. Дарэчы, у Блюмелы больш здароўя. Давайте Блюмелу на першую пазіцыю паставім і будзем ёй у асноўным змагацца. Бо нягледзячы на тое, што ўзровень ніжэй, здароўя больш. Я думаю, гэта добра. Больш карысна. Тым больш, што гэта зноў жа, гэта ўсё марафон. Гэта ж не гэты. Там зноў зацігацела? Окей. Можа мне ў горад патрэбна вярнуцца, я не ўпэўнены. А, ну дарэчы, насамрэч можа сапраўды ў горад нам патрэбна вярнуцца. Так, рунныя камяні. Да катэджа адразу давайте, каб не бегаць. Оп. У гульні ёсць моды і моды на шырокія экраны. Так, да досведу. Я не трус, але як наконт таго эльфа, які не пропускаў нас далей, пакуль мы не прынясем яму мех для піксі ад яго бацькі. Дык мне падавалася, мы... Так. Так, маеш рацыю. Давайте тут уже даследуем до конца. Я з ім... Так, вось мы за піксі прынеслі яму. Дзякую, які за піксі. Вось табе ўзнагарода за 5 піксі. Грошыкі. Заклён набываць пакуль не будзем, бо зноў жа я не бачу у іх карысці. Ну, якая мне розніца, што мне заклён новы дадасца. У мяне там яны не выглядаюць, там ёсць лепшы заклён, астатнія аднолькавыя. Ну, я бы лепей пакуль прытрымаў грошыкі. Так, і зараз давайте ў горад. Лондон, Фейрі Гарден. Не, блин, не туды націснуў. Альбо туды, насамрэч. Можа, гэта бліжэй будзе. Ну, ось, можна хадзіць. Так, скокі не вельмі нас паскараюць. Так, скокі не вельмі эфектыўна для таго, каб паскорыць перасоўванне. Шукаю спосабы, як можна гэта. О, не, добра, не працую. Можа, сцяна? Не? Што я шукаю, гэта проста можа нейкую дзесьці фізіку зламаць. Ну, способаў павінна быць да халеры. Там ёсць і добрыя заклённыя, лепшыя за нашыя, але ці ёсць у нас пад іх слоты? Я так разумею, што ёсць. Ну, па выглядзе у кожнай феі ёсць як бы 2 слоты, і атрымліваецца, я магу проста паставіць туды. Ці гэта не так працуе? Яны там можа і лепей, але я пакуль сэнсу не бачу. Я не вельмі жадаю разбірацца ў сістэме заклёнаў, і я баюся, што ў мяне грошай не настолькі шмат, каб рызыкаваць гэтым. Ну, я баюся, што я потым раблю памылку, якую не змагу выправіць. Ось. Так, где там? Кому там отдать? Дарэчы, можа, давайте ў дарогу нешта яшчэ набудзем. 3-я і 4-я укладка, пачакай-ка. А, вось гэта. Ну, вось гэта. Слоты для абарончых заклёнаў. Бачу. А што гэта значыць? Зразумеў, і гэта ўзроўні. Усё. Я зразумеў, як сістэма працуе. Бяжым назад, там тэлепартуемся ў катэдж. Зараз будем набываць. Нормальная справа такая, дзяўчынка проста знікла пасярэдзіне вёскі. Ніхто не заўважыў. Такі, ну, звычайны аўторак. Так, ты? Что ты продаешь? Не то. Ага, я нагенеравала
Яна нагенеравала набор заклёнаў, і гэта, ну, херня, карацей. Давай яшчэ раз нагенеруй. Яна за грошы генеруе нам наборы. Скилл для нападения, скилл для обороны, пассивный. Sharp Eye, давайте пассивный заклен. Вероятность крита подвышена на 60%. Давайте возьмем. Сейвскамить? Ну так. Ну там не так шмат грошей, там 5 монеток за спробу. Там не настолько дрэнна ўсё. Але, ну, насапраўды, калі ты жадаеш сабе пэўны заклён, то тут усе грошы можна прасадзіць на гэтай рулетцы. А вы гачагульні, во! Давайте абарончы заклён нашай асноўнай феі, вось гэты. Ну, ён як абарончы, ён дае нам верагоднасць крыта. Вось. Наша першая самая фея, яна мае абарончы заклён да 3-го ўзроўня. Гэта кабзда, як шмат. Давайте яшчэ, можа, ранём. Я зараз падсяду на гэту рулетку. Давай, ствары мне яшчэ. О! Razor Blade. А не, гэта 3-й ўзровень заклёна на гэты. Блин. Давайте, можа, забярэм яго? Давайте забяром яго. І калі што, потым набудзем. Так. Critical hit. Ага, хуткасць высокая, пашкоджанне нізкае, але з крытом можа нанесці шмат пашкоджанняў. У камбінацыі з гэтай папярэдняй будзе ачмурэная рэч. Забяром, але, на жаль, у нас няма феі, якая можа насіць такое. Давайте яшчэ. Херня. Зноў Sharp Eye. Што такое Shapeless Power? Па нам нельга крытануць. Ага. Я не упомню. Birch Skin. Что-то такое? Удар наносит на 20% меньше пошкоджения. Давайте я его заберем вот это. Нехай буду. Все. Угу. Вось она, скін гэты. Хоць першага ўзроўня заклён, але у нас адна з фей будзе мець больш абарону. Апошні раз рулетку. Все, больше я на гэтую зараз рулетку падсяду 100%. Апошні раз, і ўсё, больше не спрабуем. Поўная херня. Ладно. Пайшлі. Хопіць. А, не, нормально так гроші я насамрэч прасаджваю. Добра, я зразумеў. Не, там занадта не патрэбна. Так, бяром і усад феі. Так? Так, усад феі. Грошай яшчэ хапаем? Але я бы прыбярог зараз. Дарэчы, па здароўю што ў нас? Я там, по-моему, літаральна з крамы тэлепартаваўся ўжо. Але мне цікава, што ў нас па здароўю. Здароўе нормально, маны хапае. Один из гэтых самых. Давайте не. Давайте до коттеджа і зараз ману вернем, бо у одной з феї мана мать скончила. Ну там, на одному заклёне скончилася. Я так раблю, быццам бы я зараз у нейкае вялікае падарожжа адпраўляюсь, але насамрэч я там хутчэй ўсё одну-две локацыі адчыню і ўсё. Мана мне, калі ласка, верні ўсё. Дякуй. Трэба знайсці хуткую клавішу на гэтае самае, на камяне адразу. Дарэчы, лакацый не той каб шмат у гульні. Ну вось мы зараз атрымліваецца, мы зараз адчынілі Лондон ужо, сад фей і вось гэтую. І атрымліваецца гульня насамрэч ненадоўга, яна ўсяго на некалькі стрымоў. Ну, калі прыкінуць так, яна можа гадзін на 10-15 можа. Ну, то бок яна не такая гіганцкая там нейкая. Можа быць, грэнда будзе да халеры, але, ну, зноў жа,
гранда у 15-гадзіннай гульне хутчэй за ўсё не так шмат. Так, у меня есть торба, как пройти. Откуда человек мог взять торбу моего таты? У тебя есть еще и фея. Это несправедливо. Ось почекай, покуль мы снова не сустранимся. Бла-бла. Потренди мне еще. Так, ладно, там ни халера не сховано, нет? Може таке буває? Ні, нема. 9 годин бачила фул проходження. А, ну ось, калі... Ну, з маім стилем гульні гэта хутчэй за ўсё 14 гадзін. З тым яшчэ, што я размаўляю без конца на стримах. Ну, дакладна. Боргот. Зараз ритуал переключэння паміж усімі феямі. Ён адзін увогуле, ё-моё. Так, где ты там? Блин, не помер. Я разрешил, что ты помрешь. Есть. Забрать. Ой-яй-яй-яй. Оп, гэта яшчэ ўзровень падняў. Назад вороги слабоватые ўжо. Мы мацуемся, але не той, каб эфектыўна ўжо. Я так разумею, вось гэтае падзяленне досведу яно даволі моцна ўплывае. Усё ж таки. Але з іншага боку, мацаваць там гэтых слабенькіх па-іншаму я нават не ведаю. Так, зачараваны лес. Давайте пакуль не пойдзем у зачараваны лес. Трэба зарыентавацца трошки. Дзе мы там увогуле? Не, мапа, калі ласка. Ага, мы паперліся ў нейкую невядомую частку ўвогуле. Так. А то ў лесе. Тиралін. Нам тут тиралін хутчэй ўсё патрэбна. Для гульні 2003 года гэта шмат. Я згодны. Это да халеры. Просто звычайна такія гульні, ну, скажем так, напрыклад, узяць там Final Fantasy 6, так? І яна на спакойна, там, я не ведаю, колькі яна гадзін, але па адчуваннях там падзей столькі, што адчуванне, што мы на гадзін на 80 на 90 спакойна пацягне. Ось. І пры гэтым усё, ну, шмат чаго адбываецца, да халеры. Ось. І ты яшчэ і грынціш па дарозе там. Ага, гэта мы з іншага. Мы зноў у лесе зачараваным. Добра, гэта ўся лакацыя тады. Ось. Але для 3D гульні 2000, ну, нулявых. Гэта шмат. Нулявыя гульні... О, 9 ўзровень. Зараз мы пойдзем мацавацца ўжо, потому што... Так, Лана. У яе ёсць уже цэлы набор заклёнаў. Так, абарона і атака, ось. Верагоднасць крыта ў яе падвышаная. Так, это займе пэўны час этой бойка, потому что я уже не настолько эффективно перебиваю их. Ау. Главное не продебать фею, ну, поспеть переключиться на іншую. Это не прокая. Ау. Ну, переможем, повинны. Давай. Оп, я чув, ты выстрелила. Я могу захопить ее. Давайте попробуем. Может, у яе больше высокого уровня заклона можно забирать. Так, Блюмела полепшился. Выготовить банд повольненький наш так само. Нормально так полез вверх. Я жадаю ее зловить. Так, я магчыма нейкую замяню. Так. Лана ёсць. І
І яна у нас, нягледзячы на тое, што яна нізкага ўзроўня, яна другога ўзроўня, але здароўе ў яе вельмі няблага. А што па заклёнах у яе? Па заклёнах пакуль нічога цікавага. Можа трэба яе падмацаваць і потым паглядзець, які ўзровень заклёнаў яна можа сабе ўзяць. Дарэчы, а што гэта слот 2? Як паміж імі пераключацца? Маус батон 2 змяніць заклён? Давайте на нешта больш зручнае. Давайте на змяніць заклён на тап, напрыклад, зробім. Чаму гэта маус батон 2? Вельмі цікава. Яно чамусьці на таб змяніў, яно... Альбо, можа, яно просто не можа на таб. Давайте на Q нейкую пераключыць. Змяніць заклён. Будзе зручней. Так. Тёмна ў лесе. О, блин. У нас просто ўжо ў некаторых фей яны падмацаваліся і яны атрымліваюць сабе магчымасць. Мы можам набрацца некалькі заклёнаў і пераключацца паміж наборамі заклёнаў. Давайте, дарэчы, вось за гэтую новенькую замагаемся. Чаму бы не, правильно? І здароўе её. Пашкоджанняў няма, вось чаго няма. Блин, болючий ты. Болючий, кажу. Давайте на іншу яку. Ось ты. Гэты камень, блин, зараджаецца. Кабзда, я буду падрыхтоўваць яго невядома колькі. Увогуле памылку нельга рабіць з каменным. Давайте назад на гэтую. Оп, изи. Яшчэ ёсць кружкі, дзе? Не? Не бачу. Бля, тут таки один уровень она подняла. Я адзінае, што не паглядзеў. Можа быць, у краме можна было сферы набываць? Давайте зараз полечимся предметами. Так. Ну только один пошкодженный, в принципе, так что. Подразим. Тут и мультиплеер есть. Там некоторые не просто проходили сюжет, але и збирали усіх фей и доводили их до максимального уровня. Это значно больше часу и нажали вельмі шмат грынду. Ну, гэтым займацца, это ж абсолютно по жаданию. Опа. Ну-ка. Тут як бы... Калі жадаеш грындзіць, ты дзе заўгодна можаш пачаць грындзіць. Вітаю, гулец. У краме сфер не было. Ну добра тады. Тады добра, што не прапусціў. Переключаемся зноў паміж усімі феямі. Чатку. Той хлопчык па нам хутчэй за ўсё трапіць зараз, не? Давай. Оп. Не трапіў. Вот сюды. Не-не-не. Зарадзіліся? Готово. Что за динозавр тут? У сэнсе. Модная, сучасная гульня пра фей. У бойках, як у Квейке. Так, давайте Блин, Лана не подмацавалася, на жаль. Слабаватыя ворагі пайшлі. Можа быць, поўнасцю за Лану трэба зараз забіць на ўсё і просто Лану гэтую падмацаваць. Бо яна выглядае, ну, у яе здароўе, калі вось так просто глядзець, так? Яна усяго 3-й ўзровень, у яе здароўе зараз больш, ну, як это, дзе тут у нас? Амаль як у Сіліі, у якой 14-й ўзровень. Так што я думаю, Лана наш шлях, карацей, мы павінны за Лану гуляць. На гэту гульню да гэтую уходзіць мода. Ну, вось. Динозавр. Сучасная гульня. Так, за Лану херачым тады. Трэба толькі выправіць. Мне бы удало было бы выправіць гэтую праблему з блікамі. Блин, там себе пашкодзіў сваім закланам. То яно ўсё захацець у мяне міргае. Ё-маё, шмат пашкоджанняў.
Так. Заклен херня у нее, короче, она... Ну, слабенькая, короче. Оп! Блин, не трапил. Добьем, просто будем осторожными. В этом зихотении один плюс. У меня вулхак есть. Один и плюс в этом. Раздражняє так само яшчэ, але вулхак. Так, ось он там. Где-то там. Блин. Вулхак своечасово не включился. Где он там? И... Оп, перемогли. Все. Зараз, по ідеї, у нас повинна Лана підмацуватися нормально, так? Блін, я узровень не отримала. Там трошки, там 2 досвіда не хапило до нового узровня. Опа, почекайте-ка. Это что? Веселые. Есть. Что у нас? Давайте Лану эту и полечим. Слабым лечением. Гэта павінна прывесці нас у сталіцу, калі я правильно зразумеў. Блин, тут яшчэ адхіленняў шмат. Тут можна онлайн гуляць, ёсць мультиплеерная частка, так. Можна феямі біцца. Зноў жа, 3-й ўзровень там. А, ё-моё. Где ты? Где ты, пачвара? Откуда ты? А, ё-моё! Так. А ё-моё, пробиваю. Не. Я не могу сховаться, я занадто великий для того, чтобы сховаться за ими. Оу! А, почекайте-ка, у цэнтры гэтай халеры можна збягаць з бойкі? Не можа быць. У піраткай версіі нельга было збягаць. Вось гэты агенчык у цэнтры, ён быў не... Ну, просто для прыгажосці. Я скрозь яго праходзіў 100%. Я ўсё ў гэтай гульні пераспрабаваў. Я упэўнены, што гэта не працавала так. Блин, гэта на 50 лечыць. Я не жадаю, ну, гублять такую моцную. Можа вярнуцца назад? Набыть себе танных яшчэ зёлаў. Ну, это для зелья лечения, не зёлаў. Давайте назад в город. Потом еще раз пробежимся. Погрындим трошки. Я думаю, я сподіваюся, вы не супраті гринда. Я мог бы до города добегчы. Мне ничто не перешкоджало, але я жадаю погрындить. Так. Бежим у город. У вёску. Там город. Занадто великая назва для такого места. Ага, тільки коли з дикими феями б'єшся. А, ну ось там може не працювало, тому що я там на проході стояв чел якраз таки, і може він не улічувався. Так. Давайте маленькие зелья. Блин, а мне их шмат потрібно. Ось так. Набудем. Потому что мне мацавать яшчэ мелких своих фей и мацавать. Я думаю, яны не самая эффективная, але ўсё роўна, калі ты не можешь больше, там, у тебя 50 здоровья, это, в принципе, максимум, и ты губляешь, там, у тебя остается 10 здоровья с, там, 40, когда трошки гублять в 2 раза больше грошей, правильно? Давайте еще для оживления одну набудем, грошки набираются. Можем еще погулять у гэтую рулетку с заклёнами. Ось. Добра, не в той бок. Я зараз выключна выпадкова. Я, ну, не жадаў збягаць ад яе. Я збіраўся
перабрацца, карацей, скарыстацца просто на пазіцыю вышэй забрацца і зверху атакаваць. Там тады там адзінае месца на мапе нармальна, дзе можна схавацца і быць пры гэтым вышэй за ворага. Просто калі ты вышэй за ворага, ты можаш схавацца і за сцяну, і, напрыклад, за просто яму патрэбна губляць энергію, каб дабрацца да цябе, так? Я карыстаўся гэтым, каб атрымаць перавагу. Ось, таму што на кожны ўзмах крыламі ты губляеш энергію. І калі ты ніжэй знаходзішся, то ты у пэўны момант, калі згубіш дастаткова шмат энергіі, то ты не зможаш абіраць, як ты будзеш змагацца. Вось, калі энергія скончылася. А калі ты зверху, ты можаш абіраць бясконца. Ну, у цябе энергія не губляецца, і ты працягваеш... Где ты там? Калі ты вышэй, ты у выніку рэальна атрымліваеш пэўную перавагу. Яна незначная, але ёсць такое. То, что у нас дыскалізм, ну, я ўжо, в прынцыпе, апісваў. Зараз мы перайшлі ў рэжым такой больш актыўнага перакладу. Дадаліся людзі, дадалася рэгіёна, дадаўся мармоль. Вось, ідзе рэдактура тэксту далей. Я сканцэнтраваўся, мне здароўе маё скончылася. Вось, я сканцэнтраваўся поўнасцю на гэтым самым, на тэхнічнай частцы зараз. Бо ёсць пэўныя штукі, якія не вырашыць проста пераклад, ну, рэдактурай тэксту. Напрыклад, гэтыя самыя партрэты скілоў, чамусьці яны не з'яўляюцца звычайнымі партрэтамі, то бок надпісы на гэтых партрэтах яны не малюнак. Гэта надпіс. Таму што партрэты я ў гульне знайшоў. А дзе тэкст запакаваны, невядома. І пераклады для яго таксама невядома дзе. Я вось зараз займаюся тым, што спрабую знайсці у гульне гэта. Тыя прылады, якія я выкарыстоўваў, тую прыладу, якую я выкарыстоўваў для пошуку тэкста у гульне, яна, на жаль, не ўсе файлы можа распакаваць нармальна і паглядзець у іх для пошуку. А калі пошук не працуе, то застаецца толькі адзін варыянт. Глядзець альбо вачыма, кожны файлік рукамі распакоўваць і глядзець у яго ўнутр і упэўнівацца, што там няма таго, што мне патрэбна, а гэта вельмі доўгі працэс. Я думаю, паспрабаваць аўтаматычна распакаваць усю гульню. Хутчэй за ўсё яна разгарнецца там, яна стане па памерах у 3-4 разы больш, калі не ў 5, не ў 10. То бок гэта у прынцыпе дыскалізм можа мне распакавацца на тэрабайт, я не ведаю, такое магчыма. Вось, распакаваць дыскалізм і потым прайсціся па ўсяму гэтаму ўжо пошукам. Рукамі гляджу, занадта шмат усяго, там занадта шмат асетаў, большасць з якіх мяне хутчэй за ўсё будзе ну, па назве асета я дакладна не знайшоў. Ну, я шукаў ну, па тыпу і скіл, і партрэт, і што заўгодна, я знайшоў падобнае, але чамусьці там, дзе я змяняў, ніяк не ўплывала ў гульне ў самой, таму хутчэй за ўсё гэта нейкі іншы элемент. Яго трэба яшчэ знайсці. Карацей, яно дзесьці запакавана ў гульні, і хутчэй за ўсё яно называецца ніяк не звязана ні са скіламі, ні з партрэтамі, невядома як. Ну, карацей, буду шукаць. Гэта проста доўгі мутарны працэс, які можа даць, ну, гэта ведаеце, як проста як калупаць золата, спадзявацца, што ты знойдзеш патрэбнае. Вось і ўсё. Калупаць і калупаць і калупаць. Тут варыянтаў не тое, каб ёсць, і буду спрабаваць за гэтым зрабіць. Ось, але самы хуткі варыянт, які мне ў галову прыйшоў, каб спрабаваць гэта хутка зрабіць, каб не губляць сабе тыдні проста на гэтую халеру, гэта вось распакаваць усю гульню проста і па ёй пошук правіць. Але, зноў жа, гэта займае шмат месца, і я не ўпэўнены, што прылада дазволіць мне такое зрабіць, таму што яна там па файліках у асноўным распаковвае. Ось. Але зноў жа, ну, я можа быць, я магу ўзяць адзін файлік і сказаць, распакуй мне ўсе асеты з гэтага файліку. То бок, атрымліваецца, у мяне быў файлік адзін, ён распакаваўся, іх там будзе там 3000 файлікаў, напрыклад, з гэтага. З аднаго, ну, распакаваныя асеты ўжо. І потым у кожным файліку можна проста як па тэксту пошук рабіць. Гэта паскорыць працэс. Куды донаць на пераклад? На кофе. Як бы зараз ужо гол закрыты на аўтаматычны пераклад, усе грошы, якія ёсць, ну, якія не ўйшлі на OpenAI, іх насамрэч няма, я іх усе выкарыстоўваю. Вось, то гэтыя грошы пайдуць на... Я бы жадаў усім, хто дапамагае, нейкія грошы даць за тое, што усе, хто дапамагаюць, але разумею, што даваць там 2-3 даляры на чалавека, гэта таксама трошкі здзек. Вось, але таксама я не супраць. Ну, карацей, ўсё, што вы заданаціце, гэта пойдзе людзям, якія займаюцца рэдактурай. Вось, яно поўнасцю можете адпраўляць на кофе. Вы можете выкарыстоўваць гэта таксама для таго, каб галасаваць за гульні, якія вам падабаюцца. І гэта таксама пойдзе для перакладу.
для людзей, якія гэтым займаюцца. Так што вы атрымліваеце, вы як глядач, вы атрымліваеце сабе гульню, якую вы жадаеце на стрымы, а гэтыя самыя перакладчыкі атрымліваюць сабе, можа, трошкі невялічкі бонус, калі там штосьці набярэцца. Вось. Ты з Беларусі, кофе не працуе ў Беларусі? Фейкі, гэта не толькі здароўе, але і хуткасць руха. Не зразумеў цябе зараз, у сэнсе, якія фейкі? Руха і як хутка яна стамляецца, калі яна прыгае. І галоўнае слаты. У дадатак феі пры дасягненні поўнага ўзроўня могуць эвалюцыянаваць у больш моцных фей ці менш моцных у адным выпадку. Окей. Таму проста браць фею з вялікім узроўнем здароўя не заўсёды добрая стратэгія. Ага, зразумеў. Аддаю свае даляры на развіццё канала. Ну, як бы, пакуль, тут не такія, разумееце, тут былі бы грошы, якія ўвогуле можна было бы палічыць. Так, так атрымліваецца там прыкладна, ну, нічога. Там можа быць 2-3 даляры, якія уйдуць на той же, там, на гульню, на саму гульню на пятнічны стрым. Таму тут той же Broken Sword першы, напрыклад. О, Лана. Пераключаемся на першы ўзровень, на 5-ю фею, на нашу Лану саму. Але яна ў нас нізкага ўзроўня, таму змагацца ёй мы не будзем. Мы будзем змагацца нашай моцнай феі. Ось. Я так зразумеў, тады атрымліваецца патрэбна браць фей і літаральна спрабаваць іх. Ну, эксперыментаваць самому, пакуль не знойдзеш, якая моцная. Альбо глядзець інтэрнэт. Ну, так сам варыянт. Так, блин, здоровье уже сгубили. Нормально. Не-не-не-не-не. Оп, поспели. Ласка, стрельни, пройди убей свой закон. Ось, стрельнуло. Эй, у сенсе? Як так? Я ж чув, як ён стрельнуў. Як ён мог у мяне стрельнуць яшчэ раз так імгненна? Няўжо його перазаряджаюць так хутка? Чаго так тэкстуры лагаюць? Гульня старая, і я ніякага фікса на гэта не ставіў. Таму што не ведаў, што тут ёсць такая праблема. Ось. Я правераў толькі захоп і правераў яго на галоўным меню і не праверыў у самой гульне. Ось. Гэта самае. Я як бы рад... Слухай, гулец, я шчыра я не ведаў, што гэта не працуе. Я думаў, што кофе працуе з Беларусі. Я шчыра быў упэўнены. Ну, яно ж па тыпу прымае і карткі, і PayPal, і што заўгодна. Ну, там гэтае самае, любую, ну, там цэлы набор, по-моему, оплаты. Я можа, ну, я просто зноў жа, я не магу праверыць гэта, мне няма чым, як бы, як я праверу. Я не ў Беларусі зараз. Таму што атрымліваецца, што мне асабіста працуе тут толькі Patreon Tribute. Блин, просто я жадаю пакінуць гэтую ідэю, што людзі могуць закідваць на гульні, таксама, ну, атрымліваць сабе вось такой бонус і развіваць такім чынам канал. Вось, і, ну, зараз яшчэ галоўны праект увогуле пераклад, таму на пераклад яшчэ. Вось, і трэба глядзець, ці магу я інтэгравацца так з Патрэонам, як я зараз інтэгруюся з кофе, таму што кофе аўтаматычна галасаванне працуе. Ось, мне патрэбна было бот там пашырыць, палепшыць яго. Опа, сфера. А што сфера там робіць? Ну-ка, ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Окей. Ладно. Я подумал, что можа быць там ёсць, бачыце, ну як у Dark Souls, караце, небачныя мосты. Там ёсць мосток? Да блин. Так, але справа яшчэ ў тым, што большасць гульцоў абіраюць бясплатную сілію, фею прыроды, і яна ў другой сваёй форме эвалюцыі, не ў трэцяй, не давайце эвалюцаваць у трэцюю, вельмі добрая фея. Ага. Я думаў, я разумнейшы за гульню, а гульня такая, не, гэта пропасць, гэта насамрэч пропасць, не спрабуй прыдумаць нешта. Карацей, мне мае сэнс Сільвію гэтую мацаваць, так? Самую першую. Ёсць.
Афіцыйна кофе так і адказваюць, што не ўплываюць на транзакцыі, то бок у залежнасці ад карткі адпраўніка да атрымальніка як пашанцуе. Ну, як бы платформы аплаты як бы працуюць, то бок я адзінае, што мог паглядзець, што гэта, ну, сам закінуць сабе даляр там 2 і паспрабаваць паэксперыментаваць з гэтым. Гэта на гэтым мои тэсты як бы і скончыліся. Я не вельмі той, каб мне, ведаеце, хацелася б ведаць. Так, Patreon мне незручны, таму што гэта асобная сацыяльная сетка. Трэба штосьці дадаваць, штосьці развіваць, выдумляць нейкія схемы, каб можна было неяк ухваляць сваіх спонсараў і гэтак далей. Спрабую развіваць, але пакуль цяжкавата. Не, я агулам пра тое, што ну, па тыпу на кофе можна закідаць з Беларусі, наколькі я разумею, правильно? Я ўсё яшчэ санкцыі на Swift. Окей. А тады, блин, ну тады ж нічога не працуе. Чаму Patreon тады працуе? Ну, ён жа ўсё роўна, гэта ўсё роўна перавод на іншую краіну. І гэта будзе хутчэй за ўсё Swift. Я нешта не так разумею. Так, глядзім на фей. Я бяру Сілію і паставлю ўсё яшчэ сабе ў першы слот, буду актыўней карыстацца. Раз яна там моцная, супер-пупер, будзем ёй карыстацца. Мана пакарку скончваюцца уланы. У астатнім, у прынцыпе, не блага. Ад банка залежыць, з прыёрам усё працуе. Ну, вось так. Ад банка залежыць. Ну, зараз такая сітуацыя, што так, банк можа і не спрацаваць. Просто агулам складана сказаць мне. Эксперыментаваць. А ўжо гэтае месца просто горгот 9 ўзроўня з грыба будзе. Так, пераключаюся зноў на лану. Просто дзеля таго, глядзіце, я зараз карыстаюся ёй для... Гэта буфер здароўя такі, каб вы разумелі яна. Яна нізкага ўзроўня адносна. Яна можа нанесці некалькі атакаў. І, хутчэй за ўсё, яна потым падыме сабе ўзровень. Ну, з ўзроўнем яна вярне сабе здароўя. Так, давайте зноў пераключуся на моцную. Вось. А з высокім узроўнем яна атрымае... Блін, пачвара. Блін, ай-яй-яй. З высокім узроўнем падняла ўзроўень, атрымала сабе здароўе. І гэта цудоўна. Так. І што, не трапляе ў мяне? Чаму ён не трапляе ў мяне? Я не супраць. Вы глядзіце, ён не можа ў мяне трапіць. Вось, ну... Ай, блін, сурочыў. Ды, пачалося. Хаваецца ён. Амаль. Блін. Ну. Да памры ўжо. Ёсць. Толькі здароўе згубіў на цябе. Некаторыя амерыканскія банкі ў нас працуюць. Я маю на ўвазе карткі іхнія ў самой краіне. Так, з Альфай нават унутры Беларусі праз BPay атрымаў адлуп. Ну, бывае. Ну, я разумею праблему. Я шчыра шчаслівы, што ў мяне ўсё прасцей, але так, ну, я бачу праблему і я не ведаю, што з гэтым рабіць увогуле. Але, напрыклад, я не магу кінуць грошы з Альфа-банка на нейкі там Белсвіт-банк, бо Свіфт не працуе, а вось праз Аріп працуе. Складанасці, блін. Просто... Ух. Злосці нейкай... Гаргот... Колькі вас там гарготаў там набралося? У вас там паці гарготская? 10 ўзровень ужо. Блин, мне феи... А, не, добра. Феи паднялі ўзроўні і таму ёсць здароўе. Эй, гаргот. На гэтай мапе значна зручней мне. Я могу хавацца за гэтай калонай і просто вылавліваць момант, калі ён... Я слухаю, калі ён атакую. Ось, чуеце? Ён заклён выкарыстаў. Хоп. Стрэльнулі яму адказ. Ось, ён выкарыстаў. Хоп. Плюс мой яшчэ невялічкі волхак, і мне дапамагае ведаць момант, калі я магу выбегчы на апошні момант.
Ёсць. Таму, на жаль, я не магу кожнаму дапамагаць, бо Альфа-банк. Ну, я не ведаю як. Калі б можна было дапамагчы з гэтым неяк, я б дапамог. Так, мы уже губляем шмат здоровья на апошняй, давайте переключимся. Где он там? Блин. Прилетел. Амали готовы. Оп. Нормально. Маленечкі хітрык нумар 2. Каб не марнаваць ману заклёну, які мы перакруцілі і маем адпусціць, каб не пашкодзіць сябе, дадаткова пераключыцца на другі слот заклёну і назад. Ага. Голубамі перасылаць. Ну, выхад. Вось оно, вырашэнне ўсяго. Это толькі называецца яшчэ кантрабандай. Дроны ёсць яшчэ. Глядзіце, металёвыя голубі такія. Вы можа, это самое, только таких бачили? Я не ведаю. Блин, Варгот еще вылез. Давайте просто звучаем этой первой феей. Где там? Где ты там? Где там лазаешь? Блин, на этой мапе... А, вот он. Дякую лавхаку. Волхаку. Лавхаки у нас тут, я думаю, такие. Где ты там, лавхак? Что сюда? А, дроны металевые голубы заборонены. Окей, разумел. Ну, отсыпал грошей нам. З'явився такі слабенький і грошей отсыпал. Дякуємо велике. Так, давайте. Да что ж ты будешь робить? Я метр пройти не могу, как не быть атакованным. Так, ладно. Гэтым бага раэпілептика... Так, за гэтым багам гульня раэпілептика. Дык, да, стробоскопить мяне напруживае, блин. Я выбачаюся, але тут альбо не гулять. Ну і сядзець шукаць фікс, альбо вось гуляць як ёсць, так што я браў першае. Наоборот, другое. Я малайчына, я вельмі сканцэнтравана зараз вам адказваю, спрабуючы яшчэ пры гэтым выловіць момант, калі... Опа, не трапіла за клёном, а табе. Закраў сам. Наконт дазвола ў горадзе я не ведаю дакладна, але ж гэтае самае. Ну, ёсць жа гэтае самае, ну, дроны, як бы гэта... О, блин, я згубіў фею. Тую самую, якую мацаваў там да гэтага. Ворожая фея збегла. Ачмурэнна. Вось так, напаў на мяне, пабіў мне фею і збег. Давайте палечым яе. Так, Лана ёсць. Ну, в принципе, так, неблага. Можно просто запустить прохождение на ютубе, яким ты гуляешь. Блин, так я... Тишей, не пали, я такой весь час роблю. А ты, хлопче, что тут робишь? Ты кто такие? Мы с тобой сегодня... Ты сегодня не размовляешь с нами, да? Так. Я блукаў па лясах Занзара уже даволі доўга. Шукаў рэдкіх прыродных фей. Мне падабаюцца гэтыя маленькія зялёныя істоты, нягледзячы на тое, што іх заклёны вельмі непрыемныя. Іх заклён атрутыя, асабістасці небяспечныя. І якую атакавалі, будзе бясконца губляць жыццёвую энергію.
Але толькі пакуль яна ў астральным плане. Табе спатрэбляцца лекі, каб палячыць атручаную фею. Так, возьми вось гэтую штуку, і яна табе дапаможа. У нас такая ўжо адна ёсць. Браму ніхто не збіраецца нам адчыняць, не? Вітаю. То бок ты, Эмі, з чалавечага сусвету. Вітаю да брамы Тиралина. Я шчаслівы пабачыць цябе. Рафі казаў мне аб табе і... сказаў мне, што ты прыбудзеш у Занзара, і сказаў мне назіраць за табою. Але шмат дрэнных рэчаў здарылася з таго моманту. Ходзяць чуткі, што жудасныя пачвары, які называюць Shadow Elves, цёмныя эльфы, прыйшлі сюды з ценевой зямлі. Ну, альбо, не ведаю, сусвету. Теневого сусвету. Піксі разбегліся паўсюль. І вялікія вострыя кусты распаўсюджваюцца як вогнішча. І у дадатак да ўсяго яшчэ я чуў, што мой тата, майстар-дворф Квінлін, знік. Ён прадбачыў, што гэтыя праблемныя часы наступяць. І зараз, калі ён нам патрэбны больш за ўсё, яго нідзе няма. Я спадзяюся, ты разумееш, што мне трэба ісці шукаць свайго тату. Ён ужо не такі малады, якім ён быў, і яму дакладна спатрэбіцца мая дапамога. Окей? Я амаль забыўся. Апошні раз, калі мы сустрэліся, Рафі паспытаў, каб я даў табе гэтую кнігу. Гэта кніга фей. У кожнага майстра фей павінна быць такая. Покедэкс, карацей, нам дадуць зараз. Фейрі Декс. Ты можаш выкарыстоўваць яго, каб арганізаваць сваіх фей, якіх ты збіраеш, і даведацца пра іх слабасці, як гэта, моцныя бакі і слабыя бакі. Убач мяне, але мне патрэбна ісці. Так, кніга фей. Ну, вось яна. О, цудоўна. Вось яна, наша калекцыя адчынілася. Так. Ага. Зразумеў прыкладна, як гэта працуе. Спрытнасць. А што такое спрытнасць? Што спрытнасць дае? Эвалюцыя на 22 узроўні, сілія на 22 узроўні. У гэтай увогуле няма эвалюцыі. Дана на 25 узроўні, гэта на 27 узроўні. У яго хітпоінтаў няшмат. Ведаць бы, што параметры гэтыя даюць. Здольнасць скакаць нармальна, я разумею, і хітпоінт разумею, што такое Dexterity і Special. Пурбай, мне патрэбна дапамога. Падкажы, што гэта за параметры, што яны насамрэч, што яны значаць увогуле. Бо калі паглядзець, то Лана ва ўсім лепей за маю вось гэтую Сілію. Ва ўсім проста лепей. Яна тое ж самае, толькі лепей. Это ж каб галубінай поштай карыстацца, трэба завесці галубоў з Польшы ў Беларусі, наадварот. Так. Для тых, хто не ведаў, для мяне гэта было адкрыццё, насамрэч, такое, 10-15 гадоў, то бок не... Гэта не тыя веды, якія вы атрымаеце проста таму, што вы нарадзіліся, так, разумееце? Для мяне гэта было адкрыццём у такім, можа, мне 20 гадоў было, 25, можа быць так. Мне было цікава, я ніколі не задумаўся, як працуе галубіная пошта, але толькі потым я даведаўся, што, галубы не ляцяць, куды іх ты паслаў. Гэта не совы, з гэтага самага, з Гаррі Поттера. Галубы проста вяртаюцца назад. То бок для таго, каб перадаць нешта камусьці, табе патрэбны голуб, які вернецца назад. І ты яго адпускаеш, і ён вернецца дадому, у тыя мясціны, якія ён ведае. Вось. Я просто про тое, што для мяне гэта было адкрыццём. Вось, і вось шчыра, так? Яны вяртаюцца дадому, так, літаральна. Так, вы маеце рацыю. Я просто про тое, што я гэтага не ведаў, даволі доўга. У фей розная хуткасць руху. Dexterity гэта назва, напэўна, пра хуткасць. А вось што за апошні паказчык? Можа, моц заклёнаў нейк уплывае?
Вітаю, Денджер Янчик. Який же не тупий. Ну, де їх кормять? Так, глядите, ну, ты же голуби привез, и якая тонкий момент с этими голубами отрабатывается. Я не ведаю, я же не развожу голубей, и я не ведаю там нюансов ніяких, и поштовых голубей тым больше ніколи не заводил себе. Але, калі подумать, так, ты перевозишь, то бок ты берешь голуба, адвозіш у новае месца нейкае, ну то бок даставляеш яго, адкуль потым дашлюць хутка паведамленне, так, ну то бок ён хутка вярнецца назад. Ты не можаш яго забраць на год, на два, ён жа забудзецца нахрен, дзе ён жыў. Я не ведаю, ну мне... Я сабе слаба ўяўляю, каб ён памятаў і праз шмат гадоў там па тыпу згадаў, дзе яго мясціны родныя, так? Ён жа просто возьме ды палядзі, ну просто застанецца на новым месцы, так? Это каб голубі кудысьці паслаць, табе спачатку туды паехаць, а дэсці яго. Так, ну, напрыклад, ты ўзяў спецыяльнага чалавека, там кур'ера, так, пачкаматам, карацей, ну, для тых, хто ведае. Вось, поштай даслаў голуба на новую кропку, так, у пасылцы. Вось, он прыехаў, ты яго корміш, поеш на новым месцы, усё добра, і потым такі, вось мне патрэбна паведамленне на гэта даслаць. Ты яго выпускаеш у вакно, а ён такі, а я не палячу туды, я тут з табой застануся. То бок адваротным адрасам служыць другі голуб з тваіх мясцінаў. Ну так. Это ж добры кампас у галаве. А што калі ён не пажадае? Што калі яму такі, ну ты мяне карміў апошнія 2-3 гады? Я не бянтэжуся за тое, што ён не знойдзе шлях. Шлях ён знойдзе. Што калі голуба ты занадта доўга трымаў у сябе? Не, Метаігоры, я не пра тое, што ён не можа знайсці шлях. Я пра тое, што ён такі, нахрен мне туды. Ну, прайшоў год, прайшоў 2, яму добра і утульна ў цябе, так? І ён такі, нахрен гэта, я вот тут у цябе застаюся. Ты яго ў вакно выкідваеш, і ён, назад вяртаецца да цябе, таму што, а навошта? Прайшоў час. То бок, у вас ёсць такая жывёлка, якая можа просто забіць нахрен. Ну, яна просто можа забіць. Лагічна, ну, яна жывёлка, ўсё ж такі. Яна будзе там, дзе лепей корміць, яна там і будзе знаходзіцца. Ну, там, дзе утульней. Калі вы добра да яе ставіцеся, гадуеце і корміце добра, то яна такая, ну, я не палечу назад. Ты свой ліст, калі ласка, вось як ты мяне сюды прывёз, так, назад і дастаўляй свой ліст. Твоя, нахрен праблема. Опа, глядзіце. Так, пачакайце-ка. Добра. Гэтая штука адчынілася, так? І там потым пакебол гэты з'яўляецца. А як? А як гэта працуе? Ладно, давайте захаваемся. Ну ладно, давайте ў горад тады. Там просто у папярэдні раз там быў пакебол гэты наш мясцовы. Ну там сфера срэбраная. Зараз я нешта там няма, і я, ну, прыйшоў у тую ж самую кропку і чамусь не з'явілася. Ну ладно. Давайте ў горад. Набудземся. Это, як ведаеш, савецкімі талантамі лётчыкамі. Але ж іх ніколі не ўвазілі за там Амерыкі, напрыклад. Яны просто такі, нахрен гэта. А, не, ўсё, зразумеў, карацей, ты дыпламата даслаў, ўсё, саветы падаслалі дыпламату, і ён такі, не, нахрен, я не на стат не блага корміць. Патрэбна жонка і дзеці інакш за мяжу не пусціць. Мы уже... Мы неяк за 10 хвілін размовы пачалі рэпрацаваць голубей. Давайте мы дзесьці спынімся. Так. Эльфы, вітаю. Зараз дрэнныя часы ў Занзара. Я чула шмат шутак наконт цёмных эльфаў, вялікіх камянёў, падаючых з нябёс і іншых небяспечнасцяў. Сам факт, што я размаўляю з вялікім чалавекам, не робіць нічога прасцей. Ну, для мяне гэта ніяк не прасцей. Так, не значна лепш. Ну, не лепей. Карацей, не важна. Я зараз на хаду перакладаць, гэта такой савет. Але ж,
Наше галоўнае правіла гэта як это гасцепрыемнасць неважно. Блин, было слово для гэтага. Чаму я не памятаю яго? Чаму я яго не магу згадаць? Ладно, неважно. Усё, спрабую сканцэнтравацца. Так что, калі у тебя есть пытанне, ты прыйшоў у правільнае месца. Так, наконт кустоў. З'явіліся ніадкуль, сталі сапраўднай праблемай. Гобліны і эльфы не могуць нічога з гэтым зрабіць, але я чула, што феі могуць. Ага, окей, можа трэба проста правільна іх феі падабраць. Гасціннасць, вось. По-моему, яно. Чалавек у тыраліне? Магчыма, ты можаш дапамагчы нам, гоблінам. Наша вёска ў балоце асаджана цёмнымі эльфамі. Яны заблакавалі ўсе шляхі праз балота. Калі ты дапаможам нам, гоблінам, мы будзем бясконца ўдзячныя. Ты павінна знайсці шлях у вёску на балотах і перамагчы ўсіх цёмных эльфаў. Теневых эльфаў. Тут не зусім зразумела. Так, зусім зразумела. У расійскім перакладзе гэта трапнасць, але вось што знайшлося на форумах, special refers to base... Ага, зашанец крыта. У некаторых фей настолькі высокі базавая верагоднасць, базавы спешл, што яны крытуюць амаль заўсёды. Што можна выкарыстоўваць добрыя, моцна заклёны для крытоў. Эксплойціць, выкарыстоўваць. Па гэтай прычыне некаторыя феі падаюцца слабымі па сваім базавым статам, але насамрэч перамагаюць усё ў сапраўднай бойцы. Окей. Ну, карацей, можна зрабіць сабе білд крытовы на фею з базавым высокім узроўнем крыта, зрабіць білд такі, што яна будзе крытаваць яшчэ больш. Ну, па тыпу, яна будзе крытаваць проста да халеры. Таму што, ведаеце, у чым праблема? Зараз я павесіў крыты на адну з фей, і яна ўсё роўна не крытуе, я яшчэ крыта не бачыў у яе. Дарэчы, ведалі тэлеграм-канал Аля Гульнёвая? Так, ведаў. Якая ў яго рэпутацыя? Змяшаная. Я не ведаю. Ну, я ведаю канал. Там, ведаеце, карацей, я даведаўся пра канал даволі дзіўна. Пра Аля Гульнёвая. Дарэчы, там вельмі карысная, чалавек робіць вельмі карысную гэтую самую таблічку у Google Доках, у якой сабраны ўсе пераклады і розныя праекты беларускамоўныя. Вось, вельмі карысная таблічка. Вось. У мяне даволі дзіўная штука. Я даведаўся, літаральна гэты чалавек напісаў мне на пошту. І ён напісаў мне, вось глядзі, якая таблічка ёсць. Я такі, вау, чаму рэальна? І я карыстаўся гэтай таблічкай, ну, паглядаў. Я даволі часта забываюся глядзець у яе на стрымы. Варта было бы, насамрэч, глядзець, таму што я неяк па дэфолту на ангельскай. Ну, як бы проста не здумваюся над гэтым. Я нават не ўзгадваю, што я магу паглядзець дзесьці, пашукаць яго. Вось. Але варта было бы, можа, насамрэч, больш актыўна гэтым займацца. Вось. Але таблічка вельмі карысная, чалавек як бы распаўсюджвае яе. Я, што толькі нядаўна я даведаўся, што чалавек насамрэч жадаў, каб я яе распаўсюдзіў. Таму я кажу вам зараз, калі ў мяне яна ёсць зараз з сабою, зараз вам пашару, я дзесьці, вона мне тут пабліжу можа быць. Ёсць. Я з вами пашару. У канала, ну, я не читаю. Блин, пачакайце, чаму мне не шукаю? Блин. Можа вам... Вось. Google Doc это знайшоў. Там ёсць рознае. 10. Зараз на Twitch надо переключиться. Вось, я дакінуў. Я як сам пісаў, хаця перакладаў не гульню, а эмулятар. Ну, ён збірае ўсе ўвогуле праекты, якія толькі магчыма. Вось, ну, максімальна. А гэта вельмі карысная справа, лічу. Наконт самога, як бы, я не ведаю. Я даведаўся толькі з паста аб тым, што чалавек быў нездаволены, што людзі дрэнна распаўсюджваюць гэтую таблічку, але я не ведаў, што яе патрэбна было распаўсюдзіць.
Я шире, я просто... Человек мне написал такие, гляди, какая крутая табличка. Я такий, о, круто, дякую велике, ну, за табличку, що закинули, і, ну, я якби гляджу. А я, чоловік з метой розповсюдить написав, насамрэч. І я гэтага не ведаў. І чалавек быў нездаволены, ну, не, і там не пра мяне, там агульна пра тое, што звычайна людзі не распаўсюджваюць, калі я ім пішу. Каб вы ведалі, гэта карцей таблічка, якую чалавек спрабуе распаўсюдзіць, толькі ён не кажа, што гэта патрэбна распаўсюдзіць. Вось. Ну, вось такая праблема з гэтай таблічкай. Ось. А так карыстайцеся, калі каму будзе карысна, і можете самі. Я рэкамендую вам з тэлеграм-каналам самому рабіць высновы. Я сваім меркаваннем дзеліцца так асабіста не буду. Ну, у мяне ёсць сваё меркаванне, няхай яно маім і застаецца. Вы самі можете стварыць яго. Я упэўнены, што ўсе я лічу, што ўсе разумныя. І вы вольныя рабіць сваё меркаванне асабіста наконт такіх рэчаў. Ось, можете спокойно почитать там телеграм-канал на навіны і што чалавек піша. Ось. Відаць, сціплы. Так, але я тупы. Ну, мне патрэбна, каб мне трыкнули. Каб я туповаты. Мне трэба прамым тэкстам казаць. Ну, по типу, я жадаю там закалабіцца. Я жадаю дапамагчы. Вось. Я ведаеце, я сам сціплы. Гэта дзіўна для чалавека, які, вядзе ўжо стрымы, там 1,5-2 гады. Але мне патрэбна энергію аддаць, каб чалавека нешта паспытаць. Таму, напрыклад, у мяне калабы не так шмат, таму што я раблю калабы толькі тады, калі мяне пытаюць. Вось. Сам я не імкнуся на кантакт такі актыўна. Вось. Мне падабаецца ўзаемадзейнічаць з людзьмі, але яно, звычайна, якби я спрабую, каб ініцыіраваць гэта мне складана. Вось. Таму, я часткова разумею, але ж, зноў жа, калі такі чалавек піша мне, то увогуле ён ад мяне нічога не дачакаецца, там все такі, ну добра, мне скінулі цудоўную гэтую самую таблічку. Дзякую вялікі, вельмі добры чалавек, паказвае, што ёсць такія рэчы, пра якія я не ведаў. Так. Я не ведаю, як доўга мае сябры змогуць працягнуць у гэтай асаджанай вёсцы. Калі ласка, паспяшайся. Добра. Паспяшаемся. Паспяшаемся мы ў краму. Крама. Гэта таверна. Як перакладаць гульню, адпраўляецца яшчэ 1000. Дзякую. Праблема інтравертаў, 100% разумення. Так, яно ёсць такое. Так. Я, дарэчы, я спрабую сабе зрабіць... Я ўжо 10 месяца 1,5 спрабую зрабіць сабе выходныя без сацыяльных узаемадзеянняў увогуле. Ну, по типу, просто адключыць нахрен усе прылады, усе паведамленні, не чытаць ніякіх ні пошты, ні галеры, і просто пабыць адзін. Ведаеце, мне ўжо не хапае, я ўжо 1,5 месяцы планую такія выходныя. Я не планую, я іх пераношу. То бок, я планаваў яшчэ 1,5 месяца назад, і я ўсё кожныя выходныя, альбо... Вось зараз запланаваныя гэтыя выходныя. Я спадзяюся, у мяне гэта атрымаецца, я поўнасцю уйду, увогуле, адрублю ўсё, я адключуся ад інтэрнэта, спрабую 2 дні правесці сам на сам. Такі вось план. І вось спрабую, вось усё неяк сацыяльнае ўзаемадзеянне мяне знаходзіць. Так, я просто праглядзеў, там спасылка на одну студыю перакладніцкую, а там аватарка канала спрэчная, таму і пытаўся. А я не ведаю там нават, якая там аватарка канала. Угу. Я шчыра, я там, ну, я чытаў канал, я на аватарку не заўважаў, я пачытаў трохі пастоў. Зноў жа, меркаванне сваё пакінуў пры сабе, вы самі яго можете стварыць, так? Просто я не жадаю вас адпудзіць, бо гэта можа быць ваша. Разумееце, можа быць вам цікава такое. І вы вырашыце, што вось просто з таго, што я сказаў, то вы не пойдзеце, не паглядзіце. Рэкамендую вам просто самім уласнае меркаванне стварыць. Вітаю в маёй таверне. Інфармацыю наконт Занзара і Тираліна. Вы прыйшлі ў правільнае месца, каб атрымаць інфармацыю па Занзара. Я маю шмат чутак. Я могу дапамагчы вам за усяго 30 монет. Ну, давай. Ёсць шмат месцаў, каб наведаць у Тираліне. Ёсць таверна, ёсць крама з лекамі, за вуглом ёсць будка абмену і гандляр магічнымі аб'ектамі у канцы горада.
Окей. Хутчэй за ўсё гэты самыя будуць. Як яны? Сферы ў яго. Цудоўная ахвяра. Окей. Я шукаю падыходзячага гульца. Правілы простыя. Доска 5 на 5, і ты павінны забраць 5 гульнявых ну, карцей, не ведаю, костак, ну, карцей, playing pieces, карацей, гульнявыя кавалкі. Калі літаральна перакласці, гэта можа быць фішкі, карацей. Гэта 5 гульнявых фішак на надворным баку. Ты можаш паспрабаваць усяго за 10 манет фей, якіх у мяне няма. Калі ты пераможаш, ты атрымаеш узнагароду. Жадаеш пагуляць? Не жадаю, у нас няма... не, пачакайце, 10 манетак гэта і ёсць звычайны манет. На Unreal Tournament падправляецца 9500. Дзякуй вялікі. Давайте паспрабуем. Як гэта працуе? Ага, гэта шашкі літаральна, так? Я правильно разумею? Блин, у шашкі, карацей, не гуляў ужо халера ведае колькі. Давайте вось так. Я па дыяганалі хутчэй за ўсё так, я не цікава, буду я пераскокваць ці не, калі буду хадзіць. Мне патрэбна трапіць на іншы бок. Зразумеў, я неправильно зразумеў эту халеру спачатку. Я не магу пабіць. Ага, я неправильно... Усё. Это не так гуляется. И он заблокаваў мне літаральны праход гэтым. Але я перамагу. Усё. Я зразумеў правіла. Подкину социальных узаемодзеянняў у стрімеру калабных. Я за, мне падабаецца ідэя калабаў, просто эмацыйна мне патрэбна падрыхтавацца. І, напрыклад, дарэчы, наконт калабаў і ўсяго, каб вы ведалі, просто я пра гэта не часта кажу, забываюся казаць, котлетки, стрым па котлетках усё яшчэ ў працэсе падрыхтоўкі. Ён будзе, я не забыўся пра яго, я рыхтуюся да яго. Я шчыра рыхтуюся, зараз, скажем так, момент навучэння смажання котлетак ужо атрымліваецца няблага, скажем так. Хаця бы не вельмі... Калі атрымаецца дрэнна, то так атрымалася. Я абяцаю, што ў мяне некалькі разоў атрымалася вельмі файна. Зараз у халадосе стаяць. Вось, эксперыментую. Але зараз яшчэ тэхнічная праблема, яна яшчэ да канца не вырашана, бо трэба паспрабаваць гэта зрабіць на запіс хаця бы сабе, каб зразумець, па тыпу, ці нармальна будзе ісці стрым. Як бы такое. Плюс тэхнікі не хапае. У мяне няма проста тэхнікі, якой гэта зрабіць. Вось, буду вельмі эксперыментаваць. У мяне лайв-стрымоў досведу 0. Буду паспрабаваць. Так, няблага ты перамог. То бок гэта можна, у прынцыпе, у яго можна выбіваць, вельмі неэфектыўна, але выбіваць грошыкі ў яго. Лепей просто хадзіць і вояваць з феямі, калі шчыра. Гей, чалавеча, за якім ідуць феі. Гэта дзіўна. Як ты можаш пабачыць, у мяне ёсць моцная і рэдкая фея прыроды у маёй калекцыі. Я бы жадаў абмяняць яе на адну з сваіх цудоўных каменных фей. Як жа было яе імя? Так, я бы жадаў бы абмяняць яе на Джамрока. Ты згодны? У мяне няма Джамрока. Як шкада, я не бачу Джамрока з табою. Вядома, каменных фей складана знайсці, асабісці гэтую. Добра, можна абмен зрабіць. У календар дадаш падзею па котлетках, наколькі памятаю, планаваў на выходныя, а ў будні далёка на кожны... Не кожны даведаецца загадзя. Глядзі, я не буду ў апошні момант гэта рабіць. Я калі буду ўпэўнены, што я магу яго правесці, я пачну аб ім абвяшчаць і хутчэй за ўсё дам тыдзень, буду казаць на кожным стрыме. То бок я дам час, каб людзі сабраліся, каб яны ведалі, што будзе дадатковы стрым. Вось. Бо выходныя стрымы яны звычайна, калі яны выпадковыя, зусім выпадковыя, то я не папярэджу, бо яны проста выпадковыя.
Але з котлеткамі гэта не будзе ў апошні момант. Ну, 100%. Я буду папярэджваць вас у любым выпадку. Прывітанне, сцена дрыжэць, гэта графонатрус. Так, мы атрымліваем пашкоджанне ад графонатруса. І гэта насамрэч у мяне чыты мае карацей спрацоўваюць. Я магу бачыць скрозь сцены час ад часу. Часова. О, бачыш, магу скрозь сцены глядзець. Праходзіць пакуль не навучыўся, гэта наступная стадыя будзе. На жаль, проста нешта гульня так паводзіць, можа быць, можна нейкім модам выправіць. Але я гэтага не зрабіў. Так, блин, тут шмат чаго ў гэтым горадзе. Ты? Так. Сферы магічныя. Колькі яна каштуюць? Ага, па 60 за срэбраную. Давайте набудзем 3 сабе. Раз. 2 і 3. Няхай будуць. Тебе не любіць у Counter-Strike. Я не люблю Counter-Strike. Ладно. З Counter-Strike у мяне з Counter-Strike я магу скардзіцца даволі доўга, але скардзіцца неправільна. Я гуляў Counter-Strike, я гуляў з сябрамі, мне было весела, таму што я гуляў з сябрамі, так? У онлайн, з рандомамі ісці туды мне нават і блізка не хочацца. Нават не ўяўляю сабе навошта. І Counter-Strike, я разумею, чаму людзям падабаецца Counter-Strike, але мне не падабаецца там дзве рэчы. Першае, як там ты страляеш, таму што ў мяне адчуванне такое картоннае. Ну, я не адчуваю, што ў мяне зброя ў руках. У мяне нешта халера нейкая. Заўсёды было такое адчуванне. Я не разумеў, як людзі... Ну, мне фантазія гэта ламаецца па тыпу, навошта быць контртэрарыстам альбо тэрарыстам, калі твая зброя выглядае і паводзіць сябе не як зброя, так? Неяк дзіўна, ну, карацей, вось гэта. Мне не падабаецца стральба, ні разбросы, ні як яна аддача, як яна працуе на людзях. Адзіныя хэдшоты крутыя, скажу. Counter-Strike круты сваімі хэдшотамі. Але яны лепей, на мой погляд, у Quake і Unreal Tournament. Вось, гэта першая штука. А другая, што я яшчэ больш не любіў у Counter-Strike, я об этом узгадаў не так даўно, насамрэч, за іншай гульні, насамрэч, але мне не падабаецца сядзець і назіраць, як іншыя людзі гуляюць у раундзе, у якім я ўжо ні на што не ўплываю. То бок, калі ў мяне нават не мае магчымасці вярнуцца ў гульню, нават праз хвіліну там, напрыклад, у гэты раунд, мне не цікава, для мяне гэта нудотная хвіліна. То бок, асабісце, калі ты новы гуляц, калі ты толькі пачынаеш, у чым крутата ў тым, што ты прыйшоў, памёр, і ты такі сядзіш і чакаеш проста. Сядзіш і глядзіш, як тваім сябрам весела. Разумееце, так? Вось такая дзве праблемы галоўныя у мяне з Counter-Strike. Мне вельмі падабаецца галоўная механіка ў гульне, дзеля якой ты як бы гуляеш у яе. А другое, мне не падабаецца другая галоўная механіка ў гульне, гэта, раунды. У выніку, як бы, гульня не ў мяне, яна проста не трапляе. Ось, на Hidden and Dangerous справляецца 100 балаў. Дзякуй вялікі, я не чуў так пра такую, по-мойму. На жаль, я не магу табнуцца і паглядзець. Магу на ноутбуке паглядзець, дарэчы. Магу. Hidden and Dangerous. Дарэчы, я вам ніколі не казаў, але у мяне з'явілася магчымасць паспрабаваць пастрыміць нешта ў VR-ы. Я не ведаю, тэхнічна я яшчэ не спрабаваў стрыміць у VR, але я магу паспрабаваць і паглядзець, як гэта будзе атрымлівацца. Спадзяюся, не вельмі вялікая праблема, таму калі ў вас ёсць нейкія гульні, якія вы паглядзеў, што за Hidden and Dangerous, вось, калі вам такое цікава, то вы можаце, зноў жа, я думаю, гэта хутчэй на пятнічны стрым рыхтаваць. У мяне зараз няма такіх тайтлаў, якія я бы вельмі зацікаўлены быў бы пагуляць, але, магчымасць ёсць, так што ведаеце, Half-Life Alyx, ось, дарэчы, я ў яе не гуляў ні разу яшчэ. Ось, таму, калі што, яны проста каштуюць VR-гульні шмат. Ось, таму я нават сабе іх не набываю, толькі калі ў мяне гульня ўжо ёсць, у яе ёсць яшчэ дадаткова VR-рэжым, да Гомзіка звярнуцца. Дык а што мне? Глядзіце, у Гомзіка хутчэй за ўсё Vive, а ў мяне PlayStation VR другі, які я магу падключыць зараз да кампа. Ось. Таму, як бы, з'яўляецца такая магчымасць. Ён можа параіць добрае, дык у мяне, што мне? У мяне PSVR, і я буду проста PSVR акно захоп рабіць на гэты самы, на OBS. У мяне як бы не той, каб шмат замяняецца ад гэтага.
Калі тэхнічна ўзнікнуць нейкія праблемы з пэўнымі гульнямі, альбо я бачыў у аднаго чалавека, ну, у сябра, ён спрабаваў захоп зрабіць, але ў яго чамусьці захоплівалася толькі адное вока у гульне. А вось, то бок, ну, па тыпу левае вока, а там тады атрымліваецца херня нейкая. Так, вось, зборшчык фей. Заклёны. Не, давайте пакуль не будем браць новыя заклёны, нам і так неблага. Ну, як, не вельмі неблага, насамрэч хацелася б лепей. Што у нас там па заклёнах атрымліваецца? Так, вось гэты заклён. Гэта менш пашкоджанняў. А, вось яны крыты. Давайте, можа, заменім гэты заклёны месцамі. Дзе там наш? Абарончыя заклёны. Вось яны. Sharp Eye. А што я не магу? Пачакайце-ка, я заклён паставіў і ўсё, і он потым не дастаецца? Я не магу перастаўляць білды? Што за халера? Да ладно. Гульня, не можа быць такого. Ай-яй-яй. Можна толькі замяніць. А, то бок мне патрэбна набыць новы заклён, і тады яго перацягнуць і замяніць ім. Окей. Зразумеў. Давайте, ну ладно, паспрабуем один заклён. Один раз рулетку прокрутим. Давайте. Рулеточка наша заклёновая. Новые заклёны Halo Stones. Давайте заберем. Чему бы не. Один раз крутанули рулетку, больше не крутим. Еще хопить. А то я подсяду на эту холеру. Так, у яго нельга, на жаль, у нашага каменнага няма другого ўзроўня заклёнаў. Таму яму не поставишь. Ну, карацей так, тут можно неблага так побавить час с билдами. Ну, по себе збирать фей, поразбираться. Довольно фатская гульня. Мне шкада, что я на пиратку, ну, у пиратской версии не мог пройти далей. Я бы думаю, я залюбил ее зусім. А як ты яшчэ VR захопіш, калі не ў адного вока? Не, ёсць як бы, як это патлумачыць. Карацей, як робіцца у некаторых VR-шлемаў, у тебе калі захоп робіцца і генеруецца малюнак, ён робіцца як бы срэдні паміж двумя вачамі, і потым ён лінзай разбіваецца на два, так? Каб стварыць 3D адчуванне. Гэта апошняя тэхналогія, так? Там сістэма лінз як бы робіцца. Вось, по-мойму, апошняя. Я магу не блытаць, бо я цікавіўся гэтай тэмай, можа, гадоў 7 назад, апошні раз, як гэта працую, ўсё. Вось. І на лінзах разбіваецца малюнак на два, то бок у цябе як бы альбо адно вока можа быць зараз робіцца. Карацей, розніца якая? У цябе можа быць захоп усярэдненага як бы малюнка, скажем так, срэдняй, з таго як бы з двух вачэй, але гэта як бы сімуляцыя, скажем так. То бок яно у цябе генеруецца малюнак як бы больш шырокі, ну, агляд, так? І з яго робіцца больш вузкая версія, якая будзе якраз такі з цэнтра як бы твайго зроку. Але ў сябра яго, калі неправільна наладзіць, то ў яго захоплівалася канкрэтна левае вока. І гэта вельмі збівае, таму што ты бачыш не як ад першага твара ў гульне, а ты бачыш у яго рукі дзесьці невядома дзе, яны нават у кадр не трапляюць. Калі ён цэліцца скрозь іх. Вось, ну, такое вельмі дзіўная халера атрымліваецца. Это само не генераваць асобныя відары для захопу OBS. Такое робіцца. І гэта робіцца не вельмі складана. Ты з-за таго, што VR генеруе вялікую, ну, як бы вялікі экран адзін, і потым лінза яго разбівае, то там робіцца просто як бы абрэзаны гэты экран. Яго не патрэбна генераваць, яго патрэбна проста абрэзаць. Ну, вось, каб атрымаць. Ёсць гульні, якія вырабляліся дзеля VR, таму яны адразу генеруюць два каналы. Не, гэта старыя гульні. Два каналы, якія генеруюць, гэта стары падыход да VR, і ён быў вельмі неэфектыўны. Там шлемы, ну, былі вельмі дарагія тады. І вельмі патрабавальныя. Яны і зараз патрабавальныя, але два каналы генераваць, ну, канкрэтна без аптычнага прыкалдэса, гэта вельмі дорага. Вельмі дорага для машыны. Атрымліваецца. Мне так говорит, да, смайл подобрал. Вот этот халера. Так, а тут есть у завулку побач з іншым выхадам залаты орб. Бяжым зараз. Так, гэта у нас усё, што нам можна. У мяне ёсць руна балота. Ці не жадаеш ты набыць за 5 крышталікаў?
Пакуль у тебя няма 5 крышталаў, у тебе ты не можешь атрымаць руну. Так, ну добра. Ну, в прынцыпе, у нас з гэтым усё ў парадку. Нам бы руну гэтага месца атрымаць. Ну, каб мы маглі ў горад рэпартавацца без праблемаў. Завулак побач. О, блин, вітаю. Так, не лезем у кожную хату. Я толькі 2 дамы літаральна праглядзеў у гэтым горадзе. Завулак побач. Зараз знойдзем. Я зараз усё гляджу тут. Mana potion. Тут? Вось ты? Ага, схавалі ад мяне. Золотая сфера. До 40-го узроўня можна захапіць кагосьці. Ну то, в прынцыпе, просто доўгі калідор, і там яшчэ ёсць брама, якая вядзе адсюль. Што раскажаш? Вітаю, чалавек. Я ў першы раз пачула пра людзей вельмі даўно. І амаль нічога з гэтага не было добрым. Ты вырашыла прыйсці і захапіць наш цудоўны горад? Ну, як гэта, плейг, карацей, навадніць наш цудоўны... Доставаць наш цудоўны горад? Так, мне і так хапае праблем з дворфамі. І як бы я жадаў, каб яны вярнуліся назад у свае цёмныя пячоры. Якія мы нежныя, а? Вітаю, дворф. Заходь. Ага, вось крышталік. Набыць крышталік. Вось, мы можем набыць крышталікаў? Давайте набудем крышталікаў. Яны не только супер дарагія. І мы набудем руну адразу. Можа гэта марнатараўства зараз, але мне... Я адбіты, я ждаю руну. Таму што тэлепартацыя гэта цудоўна. Оп. І зелля. Яшчэ і палечымся потым. Зайшлі ў чалавеку ў хату, набылі ў яго прадметаў, скралі трошкі. Будь ласка, руну. Вось гэта можна ў вёску Данбара адправіцца з этой рунай, але я туды не пайду зараз. Па-першае, мы будзем ужо хутка скончваць. Па-другое, я жадаю яшчэ даследаваць трошкі горад. Ну і плюс на сваіх дваіх пабегаць, даведацца, куды я магу прайсці з гэтым усім. Вось бачыце, тут ёсць месца для тэлепартацыі, але самой руны тэлепартацыі сюды ў нас няма. Што там абяцаў? Ага. Ну, табе спатрэбіцца руна, каб трапіць у нашу вёску. Ну, вось, руну гэту мы атрымалі ўжо. Мы яшчэ і горад так-то не ўвесь далёка агледзелі. А яшчэ і улічваючы, што шмат хто дае розныя квесты, нейкія прапановы, тут... А ё-маё! Не-не-не, давайте да каралёў мясцовых не пойдзем зараз. Давайте пойдзем паглядзім яшчэ, што ёсць у горадзе, бо каралямі мы ведаем, там каралі раўно катцэне. Зноў ты. Вітаю зноў, чалавечая дзяўчына. Ты думаеш, што ты сапраўды можаш перамагчы ў дуэлі фей з Seamus the Great? Магу, лёгка. 5 ўзровень. Лёгка. Вось ты, у тебя ёсць крыты, давай крытамі паспрабуем пабіцца. Оп, замяніў фею.
Блін, яка гігантська фея уяву все-таки. Що ж таки? Я нешта не крытую ні халера, не глядзячы на тое, што ў гэтай феі стаіць заклён на крыты. Я губляю энергію на гэтым заклёне. Кожным стрэлам. Ну вось, бачыце, ніводнага крыта. Верагоднасць крыта на 60% падвышана. Можа, калі яна нулевая, верагоднасць крыта яно і не расце, як бы, ну, ніякі заклён табе не дапаможа за гэтым. Да блин. Оп, перамаглі гэтую фею. Давайте переключимся на нешта яшчэ, вось на гэтага каменнага. А, у яго там яшчэ каменны гэтак феі. Блин, гэты заклён рыхтуецца, вы паглядзіце. Паўгады. Блин, прадзяўбаў. Паўгады рыхтуецца, і потым яшчэ і міма трапіш, і ўсё, і досыдос. О, блин, давайте фею переключаць. Зрубім зараз. А, у нас яшчэ вось гэта ёсць, так? Ой, не-не-не, яна амаль мёртвая. Так, а дзе моя водная? Вось яна. О, крыт адразу. Ну, кайфы. Водная, дарэчы, крыштуе даволі часта. Зноў крыт. Блин, трэба водную, можа, паглядзець, што яна там робіць. Чаму яна такая моцная? Яшчэ одна фея пераможана. Где там каменны? Оп, яшчэ крыт. І апошняя пайшла. Перамога. Ёсць. Так ранят идел быть на бруку, ну блин, голубы ж нечто знаходит без конца. Угу, неблага. Это поднял некалькі ўзроўняў. Тадана таксама ўзровень пайшоў. Неблага. Мои феи неправильно змагаліся. Інакше я бы перамагла. Я вернуся ў лес, каб сабраць яшчэ больш моцных фей, каб для наступнай дуэлі. Ну, карцей, на нашы канкурэнт на працягу ўсёй гульні будзе, так? Просто будзе з'яўляцца зноў пра голубоў. Ну так, да голубоў усё просто вяртаемся. Ад голубоў далёка не адыдзеш. Блин, у меня там ослабленные гэтыя феи. О, крама яшчэ. Альбо дом просто. Давайте зайдем. Это типа покемоны? Это покемоны. Это просто покемоны, толькі замест боек у гэтых бойках мы выкарыстоўваем, ну, вядома, фей, і мы не змагаемся як у JRPG, а мы змагаемся як у Quake. Вось такая розніца. Ну, вот такі запаволены трошкі Quake. Ого. Ого, тут всяко. Ключ от катакомб. Ага. Темное закинутое место. Благослови усіх фей у гэтым сусвеце. Мяне выратавалі. У маім падвале жудасны монстр. Ты можаш дапамагчы мне? З тваім памерам павінна будзе хутчэй ўсё вельмі проста схапіць гэтую як гэта магутную пачвару. Не магутную там пра яе знешні выгляд. Вось она. Мінус піксі. 7 з 30. Яшчэ да халеры. Так сторкі калбасяць. Дзякуй вялікі, што пазбавілі мяне ад гэтай пачвары. Зараз, нарэшце, я магу працягнуць працаваць над моими магічнымі прадметамі. Я магу вам прадаць іх, калі вы зацікаўлены. Давай, прадавай. Магічныя прадметы. Ага. Я не ведаю, што гэта такое. Нічога з гэтага. І ёсць прадметы, залатая маркоўка. 250 каштуе. Нейкая аб'ядноўваючая магія. Атамайзер нейкі. Блин, чтоб ты было такое.
Катакомбы Цераліна. Па Цералінам знаходзіцца жудаснае месца. Ніводны эльф, у якое не жадае заходзіць. Там жывуць цёмныя феі. І ў іх ёсць магутныя, звышнатуральныя магічныя сілы. Добра. Не думаю, што я там магу раптоўна просто ўзяць і ўлезці. Так, там чел з феі на выхадзе, гэта значыць, што хутчэй усё трэнер фея, гэта значыць, што будзе бойка. Я тут жадаю огледзець іх мага больш. І? Чалавеку Занзара? Я ўгонен, ты знайшла золото ў сваім падарожжы. Ты можаш набыць крышталікі ад нас дворфаў за яго. Я аддам табе 1 крышталь за 5 кавалкаў золота. Трымай свой крышталі. Мы, дворфы, ніколі не падманваем сваіх пакупнікоў. У мяне ўсё яшчэ ёсць яшчэ 2 крышталіка. То бок у яго можна набыць танныя крышталікі, але абмежавана. Забралі апошні крышталік у яго. Ну, нічого такого. Добра. Танныя крышталікі. Я не ведаю, навошта яны патрэбны, але няхай будуць. Я так разумею, таксама, ну, для абмена нейкага. Добра. Давайте захоўвацца. Будем уже на сёння па крыху скончваць. Наконт гульні, давайте, наконт Занзара прагаварыць. Гульня сама по сабе. Это реально, ну, тое, што я памятаю тады, калі 20 гадоў назад я спрабаваў пагуляць. Гэта літаральна пакемоны з бойкамі ў стылі Quake, з аклёнамі, чароўным сусветам і музыкай. Вельмі крутая гульня. Мне вельмі шкада, што тады я не адолеў абарону ад пірацтва ў ёй. Я 100% упэўнены, што гэта яна, тым больш што я потым праз гадоў, ну, пра шмат гадоў я даведаўся пра канкрэтна пра яе вось гэтую абарону ад пірацтва. Вось. Мне не пашчасціла і, ну, такое бывае. Далёка не... Гэта не значыць, што ўсе, ну, ніхто не мог у яе пагуляць. Не, нармальна атрымлівалася на піратках, проста і мне трапілася тая пірацкая версія, у якой гэта не працавала, бойкі былі звыш складанымі, абсурдна складанымі, я цэлымі тыднямі прабіваўся скрозь гэтыя бойкі, і гэта не атрымлівалася вельмі добра. Трэцяе, гэта часнык уходзіць. Ну так, там часныковая нейкая вада, нешта такое. Морква досвед. Другое пераназываць сваю фею. Трэцяе можна напужаць ёю, якая на цябе напала. Тая ўцячэ, і табе не давядзецца біцца з ёю. Ага, зразумеў. Таму морква такая дарагая. Ну, каб... Карацей, гульня, якая мела яшчэ гэтыя паскаральнікі, гульнявыя паскаральнікі яшчэ ў той час, толькі набыць ты не мог додаткова за грошы. Ну ось. Ну добра, это калі на грынде ўжо шмат. Добранька, цудоўная гульня. Я вельмі шчаслівы, што я прабіў свой гештальт на яе. Доўга ён трымаўся. У мяне ўсё клапаціла, што ж я там было, што ж я там не пабачыў у ёй. І ніяк... Ніколі мне ў голову не прыходзіла, як бы, ну навошта? Ну гульня і гульня там. Я відавочна, не нейкі хіт, які варта было бы абавязкова усім пагуляць. Яна простенькая і па памерах не такая гіганцкая, то бок тыя ж пакемоны значна больш. Ну добранька. Буду вас перадаваць далей. Бачу, зараз у нас ёсць Дед Максим у World of Tanks, Бел Эш. Збірай дайся на наступную серыю, я толькі шчаслівы буду. Ну, мне падабаецца. Ачмурэнна. А якія гештальты гульняў у мяне? У мяне ёсць спіс гульняў і прыкладна спіс у 300 гульняў, якія я ждаў бы пагуляць. І гэты спіс дадаецца хутчэй, чым я іх праходжу. Так што ёсць праблема. У нас Дед Максим, Бел Эш і Васк. Да Бел Эш я адносна недавно дасылаў, да Васка таксама, да Деда Максима менш за ўсё дасылаў, мне падаецца, апошнім часам. Давайте да яго пойдзем. Давайте прагавару. Дед Максим у World of Tanks, Бел Эш у Hellblade Senua's Sacrifice, калі вам цікава, абавязкова завітвайце. А Васк гуляе ў Герой эмоцыі магіі 3. Так што, я думаю, кожны знойдзе сабе штосьці, а я вас перадам Деду Максиму ў World of Tanks. Так. Добренька. Добрага вам дня і да пабачэння. Мы пабачымся з вамі заўтра. Так, пачакайце, у Деда Максима нейкая тэхнічная праблема.
Пачакайце-ка. Ага, гэта наадварот адбываецца. Вось яно што адбываецца. Так, пачакайце-ка, я правильно зразумеў? Не паспелі. Вітаю рэйдераў. Я літаральна зараз рыхтаваў стрым на деда Максіма. Так што вітаю рэйдеры. Зараз мы паляцім усе разам. Давайте тады да Беляш. Бел Эш паляцім. Дыверсія. Ну, я такі думаю, нешта дзіўна экран мне паказвае на прадпраглядзе. Там ніякія не World of Tanks, нешта дзіўнае адбываецца. Ну добра, давайте да Белэш тады пойдзем. Вітаю усіх рэйдераў, але я ўжо сам скончываю, таму перадаю вас далей, паляцім да яе. Яна зараз гуляе ў Hellblade: Senua's Sacrifice. Завітаем да яе. Добрага вам дня, пабачымся заўтра.